яшчэ не расказвала нікому, але першы раз вось публічна. Могу займацца там сексам і не клапаціцца пра цяжарнасць. Жалезные майткі. Пайшла кроў. Фу-фу-фу. Можна даслаць свайго мужчыну ў баню. На наркотыкі, груба кажучы, падсаджвалі. Камон, мама, што значыць нарадзіць для сябе? Бабулькіны казкі нейкія. Таямнічае слова, якое многія не ведаюць, авуляцыя. Што ты аб'елася? Што ты не бяжыш, слабачка? Пум сваімі вось гэтымі тлустымі пальцамі. Яйцаклеткі паміраюць. Всё, канец. Канец гісторыі, канец фільма. Вітаначкі, сябры. Гэта Воля, Яна, вашыя ласкатухі. Вітанкі, Яна. Вітаю, Воля, і вітаю, гледачы. А мне нават сорамна сказаць, што выпуск лепш за плёткі, таму што насамрэч гэты выпуск нават не плёткі, не лепш за плёткі, а адзін з самых важных, магчыма, што ёсць у нас на канале, таму што ён прысвечаны будзе жаночаму здароўю, якое часта вельмі недадаследуецца, не абмяркоўваецца і заўсёды замятаецца пад дыванок. З чаго ўсё пачалося. Мы з Янай глядзім такі падкаст, які называецца The Diary of CEO. Яна, напэўна, кожны выпуск глядзіць, я ведаю. Я шчыра скажу праз адзін. Але я ў стужцы сваёй пабачыла гэты выпуск, які быў прысвечаны жаночаму здароўю. І мне вельмі захацелася яго паглядзець. Мы з Янай праглядзелі 3,5 гадзіны за вас, сябры. Спасылачка на арыгінал, конечно ж, будзе ў апісанні пад відэо, але калі, сябры, вы не разумееце ангельскую, ці ў вас там няма столькі часу, паглядзіце, калі ласка, нас з Янай, таму што вельмі важныя вострыя тэмы, і нават вось Яна потым вам падзеліцца, але наказала, што нават я чагосьці не ведала і шмат інсайтаў адкрыла, ну, тым ліку я, што ўжо казаць пра мяне простую смертную. Вось, у чым суть? Сабраліся 4 доктаркі, вялікія спецыялісткі ў кожнай сваёй вобласці. Гэта была спецыялістка па менапаўзе, артапед, хірург і даследчыца даўгалецця, доктарка рэпрадуктыўнай медыцыны і даследчыца жаночай фізіялогіі. І вось яны там вельмі доўгі час з гэтым Стывенам Барлетам абмяркоўвалі жаночае здароўе. Яна, чаму важна паглядзець гэты падкаст? Чаму важна нас з табой зараз паслухаць? Таму што тэма жаночага здароўя гэта не тэма жанчын. Гэта тэма, якая тычыцца ўсіх, хто кантактуе з жанчынамі. То бок не ўся гэта палова насельніцтва зямлі, а яшчэ і тая палова, якая кантактуе. Мужчыны мусяць гэта ведаць. І калі мужчыны пад дыванок, як ты кажаш, замятаюць гэту тэму і думаюць, што гэта вы, жанчыны, самі разбярэцеся, а нас гэта не тычыцца, узнікае праблема. І праблему нельга вырашыць у аднабаковым варыянце. Таму я хацела пагаварыць пра тое, што ўвогуле такое гэта вось жаночае здароўе, што гэта не пра нейкі 1, 2, 3, 5 дзён у месяц, калі нешта раптам у жанчыны здараецца, а пра тое, што гэта тое, што кіруе жаночым здароўем, паводзінамі жанчын і стасункамі з усімі людзьмі большым, чым тое падаецца на першы погляд. І пры гэтым хачу адзначыць, што гэта не адзінае, што кіруе жанчынамі, каб не стварылася адразу ўражанне, што жанчыны гэта такі нейкі аб'ект, які кіруецца толькі вось біялогіяй. Ну, але я проста бачу, што гэта праблема, што людзі не разумеюць, мужчыны асабліва, вось, што гэта важна ім самім разумець. Вось. Таму выпуск для ўсіх жанчын, мужчын, падлеткаў, сярэдняга ўзроста, у тых, каго ўжо менапаўза прайшла, усіх вось тычыцца гэтая тэма. Так, і мне вельмі спадабалася, што вось гэты вядоўца Стывен, я не ведаю, ну яму так 33 ці колькі ён там казаў, 32 гады, вось, і ён сказаў, што мне важны гэты выпуск, таму што ў мяне ёсць, па-першае, дзяўчына, партнерка, з якой ён жыве, і мне важна разумець яе. Вось, таксама ў яго ёсць каляжанкі, і вельмі важна разумець, ну, як працуе для эфектыўнасці кампаніі. Вось зараз я бачу, што ў карпорацыях, ну, жанчыны насамрэч могуць быць вельмі эфектыўныя, вельмі шмат прыбыткаў прыносяць гэтым карпорацыям, а іх проста, ой, яны нейкія складаныя, давайце іх проста, ну,
прыбярэм з кампаніі, не хапае мускуліннасці, будзем яе набудоўваць. А жанчын вымятаюць, хаця насамрэч, калі выбудаваць і ведаць, як гэта працуе ў жанчын са здароўем, там, з мацярынствам, з менапаўзай, ну, гэта настолькі можна зрабіць эфектыўнай і лепшым жыццё ў свеце, таму што жанчын 50%. То бок 50% жанчын, 50% мужчын у свеце. Але даследуюць толькі мужчын. Вось мне яшчэ спадабаліся цифры, я сабе нават сюды запісала на паперку, што 450 мільярдаў даляраў, которые даследаванні ў ЗША, і толькі 1% з гэтых грошай пашлі на даследаванне жанчын 40+. То бок яшчэ увогуле жанчын не даследуюць, а тых жанчын, якія там старэйшага ўзросту, як быццам ты уже там, ну ўсё, ты там уже не можаш зацяжарыць там, ці ты уже зацяжарыла і нарадзіла, ты уже нейкі адпрацаваны матэрыял. Мы толькі больш-менш даследуем маладых, там яшчэ вось эту цяжарнасць, а тых, хто ўжо старэйшы, дык і ўвогуле не варта. Ну, гэта да, гэта вельмі сумна. Яшчэ там на падмеце, такім рэсурсе на медыцынскай навуковай літаратуры, калі пагугліць там цяжарнасць, там будуць мільёны артыкулаў. А калі пагугліць постменапаўзу, там некалькі тысячаў. То бок вось зноў пра тое, што як бы грамадства не выкарыстоўвае гэты карысны рэсурс жанчын, якія ўжо назапасілі досведу, грашыма, ведаў нейкіх. Іх проста здароўе не вывучаецца, і такім чынам яны не могуць вось гэты досвед, вось гэты веды грамадству даць. Іх проста не чуюць, і гэта кепска грамадству, а не толькі тым жанчынам, таму што занадта шмат гэтых вось жанчын. Але мы будзем гаварыць не толькі пра менапаўзу, мы будзем гаварыць пра ўсё вось ад пачатку і да канца вось жыцця, што ў жанчын там адбываецца. З чаго пачнем, Воля? Ну, мне падаецца, самы такі першы, што вось розніць хлопчыкаў і дзяўчынак, гэта ў падлеткавым узросце, у дзяўчынак пачынаецца менструацыя. І вось са свайго досведу я магу сказаць, што не ўсім нават маім там сяброўкам, ну, бацькі распавядалі пра гэта. Але мне памятаю, мне маці, вось мне цікава твою гісторыю пачуць, Яна, таксама, як ты вось даведалася пра гэта, як у вас секс-адукацыя ў вашай сям'і праходзіла. Але мне было гадоў, напэўна, 10-11, і мама там мне паклікала на кухню, зачыніла дзверы, ну, божух, каб ніхто не пачуў, бо гэта ж нешта такое саромнае, і распавяла, што вось у яе была ў знаёмай сітуацыя, калі вельмі рана ў дзяўчынкі дачкі пашлі месячныя ў 10 гадоў. І тая не разумела, што гэта, і проста страціла прытомнасць. Ну, яна кажа, вось каб у цябе такога не было, ну, щоб ты разумела, што вось так ідзе. Але гэта заўсёды было ў мяне адразу, што гэта сорамна, гэта трэба хаваць, і пра гэта не кажуць. І мне, і вось сябры, можа, камусьці крынжане, але мне 38 гадоў. Гэта было 20 гадоў таму. І яшчэ ў гадоў 18-17 мне было сорамна набываць пракладкі, калі прадавец быў мужчына. Таму што, ну, гэта штосьці было такое, ну, фу-фу-фу. Хаця зараз я думаю, мне проста mind-blowing. Ну, гэта настолькі натуральная частка жыцця. У жанчын ідуць гэтыя месячнымі гадамі, кожны месяц. Гэта павінна проста быць, як пайсці хлеба купіць. І ў сваёй сям'і... Туалетнай паперы. Воля, туалетнай паперы. Так. Мы ж не саромеемся купляць туалетную паперу. Брудныя справы, але як бы няма нават думкі, што ну як гэта я куплю туалетную паперу. Вось гэта, ну, як бы не зусім пра хлеб, але ўсё ж такі штось настолькі штодзённае. Таму я ў сваім жыцці сваім дзецям і сыну, ён мне ўсё ведаў пра месячныя з 6 гадоў, і малыя маі няма ўзроста, калі занадта рана. Мне ўжо мая 6годка ўсё добра ведае, для чаго пракладкі, мы ўжо трэніраваліся іх прыклейваць, і гэта настолькі ў сям'і нашай нармальна. Я магу сказаць, ой, у мяне месячныя пачаліся, ніхто не пачне, там, ну, яксьці непрылічна штосьці рабіць. То бок мне вельмі шкада дзяўчынак, і што трэба нармалізаваць. Воля, у мяне таксама была вось тое адчуванне, што гэта нешта сорамнае. Это было ў дзяцінстве, што гэта нешта сорамнае, пра што лепей не казаць, рабіць нешта ўціхую. А потым ужо ў падлеткавым узросце у мяне з'явілася такі бунтарскі дух у мяне быў, што я не хачу вось гэтымі рэчамі займацца жаночымі. Вось нейкія вось не цяжка апісаць гэта, але тэма вось менструацыі, яна быццам бы абмяркоўвалася настолькі
дасканала, штосьці там, казалі, лічыць там трэба, нешта там, уціхую вось дзяўчынкі перамаўляліся, і мне здавалася, што гэта як бабулькіны казкі нейкія. Штосьці вось такое дурнаватае, несур'ёзнае, вось, але ўсе вось капошацца з гэтым. А, і ў мяне праз гэта, наадварот, адтаржэнне ад гэтай тэмы ўзнікла. І пры тым, што я з самага вось гэтага ранняга ўзросту, там, з 8-10 гадоў цікавілася там пра здароўе, там анатомію вывучала, там нейкія лекі чытала, хімію гэтага. Але да тэмы жаночага мне здавалася, што гэта на ўзроўні народнай медыцыны нейкай, нейкія падлікі, нейкі там вось не навуковае нешта. Пры гэтым у мяне не было ніякай у сям'і секс-адукацыі, як і ў школе, проста 0. У мяне ўвогуле, скажу шчыра, у меня была праблема з менструацыямі, яны ў мяне не пачаліся амаль да 18 гадоў, і мы як бы шмат хадзілі па дактарах, нейкія аналізы здавалі, але пры гэтым не было ніякага кантакта з дактарамі, адукаваць, што ўвогуле гэта такое, чаму, як. То бок, ну, ты такі прыйшоў, аналізы здаў, тебе сказалі ўсё норм, не ведаем, ідзіце далей здайце нешта. І я як бы паздавала ўсё, што там магчыма, у спецыялізаванай клінікі хадзіла, але ўсё было нармалёва, і потым неяк само ў адзін момант пачалося, але як бы да моманту, як я зацяжарыла з першым сваім дзіцёнкам, у мяне не было стабільных вось менструацый. Я з гэтым нічога не рабіла, я як бы ні з кім не размаўляла, і я для сябе гэту тэму абыходзіла. Вось я там займалася спортам, займалася харчаваннем, я там медытацыі вывучала, але вось такую важную частку я пазбегала праз тое, што ў дзяцінстве гэта тэма была нейкая табуяваная, гэта сорамная тэма, тэма, якая пакрыта вось нейкімі чуткамі, нейкімі плёткамі, нейкімі вось быццам бы гэта нешта вось як бабулькіны гісторыі. Ну, вось ведаеш, як з цяжарнасцю, яно таксама такое вось ёсць. Шмат нейкіх прыблудаў расказваюць, і ты такі слухаеш гэта і адразу разумееш, не, я вось гэта не хачу звязвацца, гэта абы што. Але пры гэтым я зараз разумею, што гэта супер важна, просто падыход, якім вось спрабавалі разабрацца жанчыны і данесці інфармацыю, быў, ну, такі сабе, ну, не тое, каб не навуковы, а проста вось неадукаваны. Вось. І гэта неадукаванасць у гэтай тэме, яна таксама праз тое, што і няма даследаванняў, фінансавання няма, і тэма табуяваная ў грамадстве, пакрытая вось гэтым сорамам. Это вось мой досвед. Мгм. Мне яшчэ шакавала, наколькі гармоны, мы пазней, можа, падрабязней будзем пра гэта казаць, увогуле ўплываюць на жыццё. Ну, каб бы ўсе мы чулі, ну, нейкія там гармоны, штосьці. І мне яшчэ заўсёды трыгерыў момант, калі казалі на жанчыну, вось яна там штосьці нервовая, ой, у яе гэты ПМС. Як быццам гэта штосьці такое сорамнае, і мне так заўсёды злавалі гэтыя жарты, я іх проста ненавіжу. А калі разабрацца, ну, то бок гэта павінна не жартам, ну, неяк, а гэта вялікая праблема, калі гармоны жанчыны сапраўды могуць уплываць на настрой, на жыццё. Мне таксама, забегаючы наперад, адзін з шакуючых фактаў, вось менавіта з-за гэтых гармонаў і іх недаследавання, і што адбываецца з целам жанчыны, калі кажуць пра менапаўзу, то найбольш самагубстваў здараецца ў жанчын там ад 45 до 55, таму што ніхто іх не даследуе, вось гэтыя перамены ў гармонах, як яны ўплываюць на жанчынах. Яшчэ таксама, калі размаўлялі пра гармоны, казалі, што прыходзіць вось жанчына, там ёй 40 гадоў, 40+, і кажа, у мяне няма настрою, я набіраю вагу, там, ну, і гэта ж ўсё гарманальныя перамены, якія ўплываюць на твоё жыццё, на настрой, на прадуктыўнасць, на сексуальнае жыццё, на працу, ну, на ўсё проста, на творчасць. І кажуць, і вось там адна доктарка кажа, зараз я гэта ведаю, а я калісьці я была маладой спецыялісткай, і мне там старэйшы доктар-мужчына сказаў, гэта сіндром whiny woman, ну, типа, як гэта па-беларуску сказаць, жанчына, якая шмат скардзіцца, ноючай жанчыны, тыпу забей, мы ёй не дапаможам, хай ідзе ное. Там, ці яшчэ страшныя рэчы, там, вось, Яна, можа, ты распавядзі пра гэтыя седатыўныя б'юці-сол і гэтак далей, што прапісвалі жанчынам. Мінулае пакаленне вось у Амерыкі жанчынам прыпісвалі седатыўныя прэпараты,
beauty soul так званы, напрыклад, які фактычна мы зараз разумеем, ён проста супакайваў як седатыўныя, гэта супакайваючы, вельмі моцныя, давалі жанчынам замест таго, каб вырашаць, у чым праблема яе. І вось цэлае пакаленне у іх на стале яны пачыналіся, там бралі гэтыя вось б'юці-солы, і ў іх быццам бы ўсё наладжвалася. Але па факту праблемы не вырашаліся, ніхто з імі не разбіраўся, проста вось на наркотыкі, груба кажучы, падсаджвалі, каб проста заткнулася. І вось зноў жа ніхто не шукае нейкай каранёвай вось прычыны, чаму гэта адбываецца, як гэта вырашыць. А што калі жанчына не ныя, а ў яе сапраўды нейкая праблема ёсць. То бок не чуюць вось жанчыну. Па змоўчанню лічыцца, што нейкая яна сама фундаментальна вось такая, замест таго, каб прыслухацца да яе. І вось толькі зараз пачынаецца, што прыслухвацца да жанчын і сур'ёз успрымаць вось нейкія сімптомы і спрабаваць іх лячыць, а не проста як тушыць вось гэтымі седатыўнымі. Ці нават зараз там казалі ў падкасце жанчыны, што антыдэпрэсанты гэта таксама прыпісваюцца замест гарманальнай тэрапіі. Як быццам бы гэта праблема не з гармонамі і не з перыменапаўзай, менапаўзай, а вось чыста там у цябе нешта менталка паехала. Мгм. І мне яшчэ шмат яны казалі вось якраз там пра усе гэтыя, я не ведаю, як напэўна, гэта з нараджэння гэтыя хваробы генетычна абумоўленыя, як эндометрыоз і іншыя. І для мяне было шмат чаго якога адкрыцця, таму што я памятаю, што калі ў мяне пачаліся месячныя, яны мне вельмі моцна шлі, у мяне ўсё жыццё была з-за гэтага анемія, недахопка жалеза, і мяне настолькі балеў жывот, што я проста магла згубіць, амаль губляла свядомасць, як кажуць. І мне нічого не дапамагалі ніякія painkillers, абезбольваючы, пакуль мне мама не рабіла, вось дасюль памятаю, укол, там анальгін, димедрол гэта вообще, зараз так і па рэцэпту даюць, гэта усыпляючае, я шла спаць. І ніхто, мы хадзілі да доктара, ўсе сказалі, тыпу, пейце вось там абезбольваючы, што мы вам зробім. І мне потым, памятаю, пасля першага кесарева, што мне сказалі, цябе, напэўна, эндометрыоз, але напэўна, ізноў пад дыванок замялі. І я потым, калі паслухала ўсе гэтыя, то, што яны распавядалі, і я подумала, напэўна, у мяне ён ёсць, але яны кажуць, што яго вельмі складана дыягнаставаць, таму што там толькі хірургічным метадам яго можна неяк там узяць адшчэпку, аналіз. Так, вось. Таму, але дзіўна яшчэ, я вось падумала, там адзін з дрэнных паказчыкаў гэта эндометрыоза, што жанчыны не могуць зацяжарыць. Я нейкім цудам чынам зацяжарыла 3 разы і думаю, сапраўды цуд. Хаця, можа, мне і няма, можа, я сама сабе, конечно, так дыягнастую, але вельмі падобна ўсё, што яны апісвалі сімптомы, што мне ён ўсё-такі быў. Вось я для сябе пакуль слухала, спрабавала зразумець, што з маім вось здароўем, таму што ў мяне таксама пэўныя праблемы былі. Я да першай вось цяжарнасці ўвогуле думала, што я бесплодная, і мяне гэта тэма пачала хваляваць толькі калі я ўжо у такім больш старэйшым узросце сапраўды вырашыла, што я хачу дзіцёнка. То бок гэта таксама пра тое, што мы пачынаем задумвацца пра рэпрадукцыйнае пра жаночае здароўе, калі мы пачынаем думаць пра дзіцёнка. Хаця насамрэч вось гэта рэпрадукцыйная сістэма, яна ўплывае на ўсё, ад нараджэння і да смерці. Дарэчы, там вось цікавы факт, што сэнсары, скажем так, якія чуллівыя да эстрагена і іншых там гармонаў, па ўсяму целу ў жанчыны размеркаваны. То бок уявіць, калі ў цябе там цягам месяца мяняецца вось узровень гармона і па-рознаму рэагуюць усе сістэмы ў целе, а ты думаеш пра гэта толькі калі ты там ужо задумаўся пра дзіцёнка, гэта не прыводзіць да здароўя, гэтае неведанне. Дык вось я пачала думаць, што ў мяне не так, толькі вось калі задумалася пра дзіцёнка. І ў мне таксама даволі хутка ўсё вырашылася, ніяк не лікавалася фактычна, але ў мяне вось усё жыццё была нерэгулярны менструальны цыкл, і я
Вось пасля гэтага падкаста я зразумела, што гэта сапраўды праблема. Гэта гэта немагчыма, каб не было праблемай, таму што гэта асноўны сігнал, як лакмусавая паперка, якая паказвае, як твой арганізм працуе. І гэта вось першае, што будзе сапсавацца, калі ж нешта ідзе не так. То бок у жанчын вось калі, як там сказала адна доктарка, вось як праверыць, всё нормально у тебя со здоровьем ці не. Калі ты жанчына, у тебя ёсць паказчык, менструальны цыкл. Калі ты можаш паказаць пальцам на календары плюс-мінус пару дзён, што ў цябе ў гэтыя дні будзе, менструацыя, значыць, у цябе ўсё нармалёва. Калі ты не можаш гэтага зрабіць, это праблема. Это значыць, праблема ёсць, просто мы не ведаем, як да яе падабрацца, як яе даследаваць. Вось як ты, Воля, сказала, напрыклад, эндометрыёз, няма тэхнік, асабліва апроч сімптомаў, якія ніхто не чуе, каб даведацца, ёсць ён ці не. Гэта трэба літаральна вось узяць вось кавалачак тканіны адтуль знутры, каб зрабіць вось гэты аналіз. І такі аналіз не будуць браць, это вельмі інвазіўны метад, пакуль не назбіраецца сімптомаў, што вось, ну, як ты адпісала, мне здаецца, гэта ўжо даволі сур'ёзна. Але вось не ўсе жанчыны расказваюць пра гэта, мала каго чуюць. Проста ў жанчын даволі высокі балевы парог. Калі жанчына кажа, што мне баліць, гэта можа быць, вось я па сабе ведаю, гэта ўжо баліць, што літаральна іншы ўжо сказаў, мне хуткую дапамогу верталётам выклікайце. А я яшчэ скажу, ну так, больнавата. Больнавата, гэта вось як я нараджала дзіцёнка без абезбольваючага. Ну і па шкале ад 0 до 10 недзе 3. І мне такія дактары, ў сэнсе 3, вы уже амаль нарадзілі, там уже галава відаць. Але вось пра гэты балевы парог, гэта таксама нешта, што трэба ўлічваць з жанчынамі. Калі жанчына кажа балюча, магчыма, ёй уже трэба дапамагчы, каб яна не цярпела гэта. Таму што грамадства стварыла такія ўмовы, што ты разумееш, трэба проста цярпець. Штось я ўжо пайшла ва ўсе бакі. Мне Не, трэба вельмі, вельмі класна ты вось пра гэта сказала, таму што мне таксама ў маіх нататках гэта было выдзелена, што жанчыны, як кажуць, downplay, ну, прыніжаюць свой боль, калі прыходзяць, да, і гэта вельмі важна. Калі ўжо прыходзяць, калі ўжо ўсё там, ну, капец ім. Яшчэ мне А іх за гэта лічаць ноюць. Ім ўсё роўна нават на гэта, ўсё роўна кажуць, вы ноеце. Мгм, мгм. Яшчэ там вось казалі пра ўсе гэтыя хваробы і як яны завязаны на тым, што васпаленні, якія там, ну, ты маеш там з нараджэння, але проста не развіваюцца з узростам, там эндометрыоз, PCOS, гэта хвароба, што яно ўплывае на то, што ў жанчын пазней у жыцці развіваецца дыябет, таму што там яно ўплывае на інсулін, усе гэтыя васпаленні. Таксама мне такі быў цікавы факт. І што вось нам заўсёды кажуць, трэніруйцеся там і здарова харчуйцеся. Ну, ты бы думаеш, ну да, ну гэта бэсік. Але насамрэч таксама цікава, што ўсе гэтыя ўспаленні ў целы, яны можа не вылечваюцца, але калі ты вельмі правільна харчуешся, і вельмі важна яшчэ не то, што не толькі там бегаць ці пілатэс рабіць, але менавіта ўсе гэтыя сілавыя трэніроўкі у мацоўні, што вось яны могуць насамрэч вельмі ўсе гэтыя сімптомы мінімізаваць. І як быццам усе ведаюць, што трэба харчавацца правільна, але ў той жа час не ўсе гэта робяць, таму што насамрэч гэта настолькі вот, ну, важна, асабліва для жанчын, тому што ўсе гэтыя працэсы менструацыі, ўсё это харчаванне і трэніроўкі, яно ўплывае на гэта. І таксама што там, ну, менструацыя рэгулярная, гэта паказчык здароўя, што шмат жанчын думаюць, ой, няма месячных, фух, слава Богу. Ну, таму што, давайце, да, гэта некамфортна, гэта балюча, і, канешне, фух, слава Богу, дзякуй Богу, няма іх. А насамрэч так не павінна быць, гэта не дзякуй Богу. І там калі вось у некаторых спартсменак, таму што яны настолькі інтэнсіўна трэніруюцца, і вось там жанчына, якая займалася спортам, яна кажа, што шмат трэніроў чую, ох, так моя спартсменка займаецца, што яе ж месячныя скончыліся. Ну, тыпу, яна так крута працуе, а яна кажа, я ў шоку. Як это не круто, што ты яе давёў да таго, што ў яе перасталі ісці месячныя. Яна ў цябе скора загнецца. І яна сказала, гэта атлетка, што у маіх трэніроўках я мушу трэніраваць так, каб жанчына павышала паказчыкі, пры гэтым захоўваючы свой цыкл. Тады я ведаю, што яна дасягне свайго максімума. Таму што вось гэтыя спрынты, калі ты натрэніраваўся, паказаў рэзультат і ўсё,
у цябе здароўе разрушана, это значыць, што ты не падрыхтаваў сапраўды добрага спартсмена. Ты яго проста выціснуў усе, мінімальна так выціснуў на максімуме ў моманце сокі, але ты не можаш развіць яго максімальны патэнцыял, таму што вось гэты максімальны патэнцыял, развіваецца, калі ты з увагай ставішся да гэтага цыкла і выкарыстоўваеш яго як маркер здароўя, як маркер таго, ці сапраўды мы развівацца можам і далей. Таму што развівацца можна і далей, з стабільным гэтым цыклам, а можна проста надарвацца і сказаць я змог. Што змог? За пару гадоў змог, а потым усё жыццё разваленае. Я, дарэчы, вось падчас вось гэтага падкаста і мне две вось пра сябе асабіста у мяне было 2 інсайта. Першае, я прыйшла на гэты падкаст паслухаць, каб разабрацца, што ўсё ж такі ў мяне было вось з гэтымі менструацыямі, чаму ў мяне з халеры там толькі ў 17+ гадоў пачаліся першыя. Па-другое, якім я чынам зацяжарыла, не имеючы рэгулярных менструацый. Таму што на першай цяжарнасці яны заўсёды там пытаюць, першае вось пытанне доктара: «Калі ў вас была апошняя менструацыя?» Я такая: яе не было, не памятаю, можа 3 месяцы таму. І яны такія: «В сэнсе? Як вы зацяжарылі, калі ў вас не было менструацыі?» Я кажу: «Ну, вось так». І то бок у мяне гэтыя пытанні, я спрабавала разабрацца, але яны вельмі складаныя. Гэта вось рэпрадукцыйная сістэма вельмі складаная. Я проста не ведаю як, але так здарылася. У мяне нейкая магія ёсць вакол гэтай тэмы, адчуванне. Дык вось, я за сябе падчас гэтага разразумела, што хутчэй за ўсё у мяне так позна здарылася менструацыя, таму што я насамрэч вельмі шмат займалася спортам. Я не была спартыўнай атлеткай, я не была атлетам, я не хадзіла ні на якія секцыі, не заваёўвала ніякія медалі. Але, як я казала, я была вельмі апантаная сваім здароўем з самага ранняга дзяцінства. І там я чытала кнігі, як там займацца рознымі відамі спорта для здароўя менавіта, як там ёгу рабіць. То у мяне шмат нейкіх такіх пунктыкаў, я вось як ёгтам займалася і там расцягвалася. І нехта потым у мяне ў больш старым жыцці пытаў: «А як ты гэта навучылася?» А я такая думаю: я не хадзіла ні на гімнастыку, ні на што. Я проста дома сама, у мяне там касеты былі, кніжкі былі. Я гэтым пастаянна займалася. І займалася так шмат, што дактары, напрыклад, калі пыталі: «А вы не займаецеся там шмат спортам? Можа, у вас праз гэта няма менструацый?» Я казала: «Не, я не займаю». Я нікуды, мама казала, нават не я казала: «Не, яна не ходзіць там, ну, ні на валейбол, там, ні на баскетбол». Але яна сидзіць у сваім пакоі і каратэ займаецца 3 гадзіны. Гэта як? Вось. А потым яна проста ідзе ў душ. То бок фактычна яна займалася там каратэ, але пра гэта ніхто не ведаў. Ну як бы ведалі, але не ўспрымалі, што гэта сур'ёзная фізічная нагрузка. Ці там з харчаваннем. Харчаванне таксама вось даволі я дакладна мерала. У мяне не было разлада харчовых паводзінах, але я записывала, напрыклад, вось, што я з'ела, я там палічыла. І у мяне адчуванне, што гэта хутчэй за ўсё і было прычынай. І там адна доктарка сказала, што сярод вось таго, што рабіць, каб палепшыць вось і цыкл там, і агулам гэта здароўе, трэба вось харчавацца, спортам умерана займацца і халадавыя працэдуры. Яна там сказала, што не надта халодна, таму што жанчынам гэта вялікі стрэс, жанчынам толькі трошкі можна дабавіць там стрэса, колькі яна казала, 15 хвілін, і пры тэмпературы там 10, 15, 10-20 градусаў. То бок не так, як я недавно рабіла са льдом. Вось. Але фішка ў тым, яшчэ не расказвала нікому, але першы раз вось публічна, у мяне тыя першыя менструацыі здарылись, калі я аблілася ледзяной вадой. Вось, это была нейкая стадыя вось майго развіцця здароўя. Я думаю, так, трэба пачаць аблівацца. І вось у 17 гадоў я пачала аблівацца. І пасля аднаго з такіх абліванняў на раніцу у мяне вось нарэшце здарылася гэта. І тая доктарка ў падкасце расказвала, што гэта сапраўды трошкі паніжае, калі не надта халодная, паніжае захапленне ў арганізме. Захапленне таксама ўплывае вось на гэтую рэпрадукцыйную сістэму. І мне здаецца, што вось гэтае закальванне яны дапамаглі. Ну вось. І вось наконт таго, як я ўвогуле зацяжарыла з гэтымі нерэгулярнымі менструацыямі,
прычым не адзін раз. Мне здаецца, што вось гэтая моя апантанасць харчаваннем здаровым, трэніроўкамі, гэта вось яны неяк паўплывалі, што я нават не ведаючы, што там з маім здароўем, усё роўна рабіла максімум таго, што трэба, каб захапленне ў арганізме было паніжанае, каб я там цягліцы былі развітыя. Не для прыгажосці, а каб цяглічная маса выпрацоўвала там гармоны пэўныя таксама. Ну і захапленне паніжалася ў арганізме. То бок мне здаецца, што можа ў мяне нешта таксама ёсць сур'ёзнае, таму што ёсць вось гэтыя сігналы. Але я проста раблю тое, што я магу на максімуме, з улікам таго, што, ну, ёсць там нешта ці не, я зрабіла ўсё, што магла ў любым выпадку. Таму мне здаецца, што таму ў меня даволі такі добра ўсё здарылася і з дзецьмі там і вось са здароўем, але не магу сказаць, што ў мяне ўсё было добра, ніколі не было добра вось з гэтым цыклам. Вось мне спадабалася таксама, што Стывен такі ўзяў і акунуўся, захацеў разабрацца ў гэтай тэме, з гармонамі і што такое ўвогуле цыкл. Таму што мне здаецца, ну, я сама не да канца разумела, але трошачкі разабралася. Хачу пагаварыць пра гэта. У жанчын, у адрозненне ад мужчын, ўсё ў жыцці разбіта на цыклы. І гэта цыклы паводле вось менавіта менструацыі. Гэта не проста сезонныя нейкія змены ці там цыркадныя рытмы, а вось паводле вось перыяда, у які у цябе там адбываюцца змены гарманальныя. Жанчыны, дарэчы, нараджаюцца з пэўнай колькасцю яйцаклетак. І гэтая колькасць яйцаклетак, яна з цягам жыцця толькі памяншаецца. Няма такога, як у мужчын, што там кожны дзень мільёны сперматазоідаў сінтэзуецца абсалютна новых. Жанчына нараджаецца як бы з банкам яйцаклетак, і яны проста пастаянна паніжаюцца. Нараджаецца там з некалькімі мільёнамі, а за першы перыяд там ужо падчас падлеткавага ўзроста гэта колькасць яйцаклетак паніжаецца там да, здаецца, мільёна, то бок большая частка яйцаклетак губляецца ўвогуле да таго, як пачынаецца дзетародны перыяд. А потым паступова памяншаецца, і недзе от у ўзросце там 20-40 гадоў там прыкладна 100 тысяч яйцаклетак. Гэта вось яйцаклеткі, гэта тое, што ў будучыні можа стаць дзіцёнкам, або гэта тое, што падчас кожнага менструальнага цыкла выходзіць вось з фалікула ў жанчыны, і ўсё там перабудоўваецца у жанчыны, каб гэта яйцаклетка, яна адкрылася, каб з яе штосьці вырасла, уся сістэма арганізоўваецца пад гэту яйцаклетку, і ўрэшце рэшт, калі дзіцёнак не пачынае расці у жываце, не адтвараецца гэта аплодатварэнне, адбываецца менструацыя. Ну, карацей, давай я ўжо па цыклу. Вось ёсць там прыкладна нейкі перыяд, калі адбываецца пачатак і канец там цыкла. Гэты перыяд у кожнага індывідуальны. У кагосьці там 28 дзён, а ў кагосьці 40 дзён. Прымаюць за сярэдняе там 28 дзён, але насамрэч такі перыяд толькі там у 13% жанчын. То бок гэта не большасць жанчын з такім перыядам, і адпаведна трэба разумець, што тое, што я зараз буду расказваць, гэта ўсё доўжыцца ў жанчын па-рознаму. Значыць, першы перыяд пачынаецца фармальна, вось гэты цыкл мы называем з менструацыі. Хаця гэта насамрэч не зусім лагічна пачынаць з гэтага моманта, але фізічна гэта тое, што мы бачым. Пайшла кроў, ўсё, падзея. Гэта першы як бы дзень цыкла. Што гэта за такая кроў і адкуль яна бярэцца? Гэта фактычна матэрыял, які быў не выкарыстаны арганізмам для аплодатварэння, для роста будучага дзіцёнка. І арганізм такі зразумеў, што окей, нічога не здарылася, пазбаўляемся. Выходзіць гэта як кроў і матэрыял, эндаметрый. Вось. Пасля таго, як гэта сканчаецца, арганізм пачынае рыхтавацца адразу ж да наступнай спробы аплодатварыцца. Як гэта адбываецца? Першы сігнал ідзе з мозга, так званы
фалікуластымулюючы гармон ФСГ. То бок мозг дае сігнал пасля таго, як менструацыя скончылася: «Хэй, давайце рыхтавацца да наступнай спробы аплодатварэння». З мозга гэты гармон ФСГ ідзе ў яичнік. У яичніках вось гэты запас яйцаклетак створаны з нараджэння ляжыць, і гэты ФСГ кажа гэтаму банку яйцаклетак, што «Гэй, давайце выпускайце яшчэ аднаго, будзем спрабаваць наноў». Выпускаецца гэты фалікул, дзякуючы фалікуластымулюючаму гармону з мозга, і гэты фалікул пачынае расці. Фалікул з гэтай яйцаклеткай пачынае расці і выдзяляць эстрагены. Таксама гармон, які мы ўсе на слыху чулі. Пачынае гэты фалікул расці, эстрагена ўсё больш і больш, і ў нейкі момант крытычная маса дасягаецца гэтага эстрагена, і ідзе сігнал у мозг, і мозг такі: «Окей, бачу ўжо вялікі, трэба, каб гэты фалікул раскрыўся». І мозг зноў пасылае сігнал гэтаму фалікулу, так званы лютэіна-іанізуючы гармон LG. Гэты LG кажа: «Фалікул, давай уже, ты гатоў дарос да нармальнага размера, я бачу па колькасці эстрагенаў, які ты згенераваў, адкрывайся». Фалікул адкрываецца, і выходзіць адтуль яйцаклетка. Тая самая, якая потым ідзе там па фалопіевых трубах, і дзе ў будучыні яна сустрэнецца са сперматазоідам. То бок, і вось адбылася гэты выхад яйцаклеткі. Калі выходзіць гэта яйцаклетка, далей пачынаецца новы яшчэ адзін гарманальны Я працэс. тебе на хвілінку, на секунду пераб'ю. Гэта называецца авуляцыя. Не, Гэта так, авуляцыя? самае галоўнае, так, самае галоўнае. Вось гэты працэс, калі выйшла яйцаклетка, гэта вось гэты таемнічае слово, якое многія не ведаюць, авуляцыя. Гэта самы важны, гэта тое, з чаго мусіць пачынацца размова пра цыкл, што вось гэты момант выйшла гэта клетка, гэта значыць, у гэты канкрэтны дзень, 50 там гадзін толькі, калі гэта яйцаклетка можа сутыкнуцца са сперматазоідам. Фактычна, гэта адзіны дзень, калі мае сэнс з пункту гледжання падаўжэння рода займацца сексам. Вось, таму што, як бы да гэтага асабліва няма варыянта, што сутыкнецца сперматазоід з яйцаклеткай. Вось, і вось гэты дзень авуляцыі, дарэчы, жанчына максімальна мае сексуальнае жаданне. Натуральным чынам, вось мы кажам, як гармоны ўплываюць на то, як жанчына сябе адчувае. Зразумела, што калі твой арганізм там па апошнія 15 дзён рыхтаваўся, ўсё цела кантактавала, мозг і рэпрадуктыўная сістэма кантактавалі, каб там нарасціць нешта, каб выпусціць гэты фалікул. Разумела, там ёсць пэўныя гармоны, якія адказваюць за тое, каб у цябе было жаданне займацца сексам у гэты дзень. То гэта пік сексуальнага жадання вось у гэты дні авуляцыі. Кажуць, для тых, хто не хоча дзяцей, то лепшая кантрацэпцыя якраз вось не займацца. Калі жанчына дакладна ведае па нейкім сімптомам ці вылічальна, калі ў авуляцыя, то трэба вось якраз у гэтыя там плюс-мінус некалькі дзён нічым не займацца. Плюс-мінус 5 дзён, так. Так, то бок, яно, канешне, толькі ў гэтыя некалькі 50 там гадзін можа здарыцца аплодатварэнне, але сперматазоід можа дачакацца тую яйцаклетку, калі яна аплодатварыцца. То бок, ён можа трапіць і дачакацца, калі той фалікул раскрыецца і дойдзе яйцаклетка. Вось, і пачынаючы з гэтага, з моманту авуляцыі, пачынаецца выпрацоўка іншага гармона прагестэрона. Прагестэрон адказаны за тое, каб стварыць такую як падушачку у эндаметрыі, каб вось гэтай яйцаклеткі там было дзе асесці мякенька, зручна, і каб яна там як бы пачала ўжо рыхтавацца да роста будучага плода. Вось гэты прагестэрон таксама вельмі ўплывае на здароўе жанчын. То бок пасля авуляцыі ідзе натуральным чынам рост прагестэрона. Той час, як до авуляцыі, быў рост эстрагена, таму што рос фалікул і выдзяляў гэты самы эстраген. Адпаведна,
пасля таго, як ужо яйцаклетка выйшла, падушачка гэта прагестэронам набудавалася, але сперматазоід не сустрэў яйцаклетку, арганізм разумее, што дарма мы рыхтаваліся, і пачынаецца зноў менструацыя. І вось гэты эндаметрый, на які як бы падушачка вось гэта пачынае выходзіць, і гэта, ну, як бы тая самая кроў, тыя все самыя менструацыі, пра якія мы і гаварылі. І вось калі вось гэта вось разумееш, як гэта працуе, тады ўжо робіцца зразумела, чаму, напрыклад, первая фаза цыкла ад першай менструацыі да авуляцыі, да таго, калі яйцаклетка выходзіць, жанчына максімальна крэатыўная, жанчына вельмі памяць просто перавасходзіць нават мужчынскія паказчыкі сярэднія. Жанчына вельмі рацыянальная, вельмі хуткая. Гэта вось ідэальны перыяд, каб нешта зрабіць, напрыклад, на працы. Таму што арганізм фактычна выкарыстоўвае ўсё гэта, каб знайсці ідэальнага партнёра, каб таксама падрыхтавацца да авуляцыі. Вось. Але ў сучасным жыцці як бы мы гэта можам разумець, як мяняюцца гармоны, выкарыстоўваць для сацыяльнага свайго жыцця. Вось. Але пасля авуляцыі, вось гэты другі перыяд цыкла, гэта перыяд, калі такой дэпрэсіі, што ну як бы ўсё, нічога не здарылася, трэба будзе зноў рыхтавацца. Рэзка падаюць там і прагестэрон, і эстраген у канцы пасля таго, як ужо блізка да вось перыяда. І гэта мяняе настрой жанчыны. Вельмі могуць быць перамены настроя, могуць быць раздражняльнасць. А можа часцей вось за ўсё вось гэты другі перыяд пасля авуляцыі, пасля выхада яйцаклеткі, жанчыны больш спакойныя у параўнанні з перыядам да авуляцыі. Да авуляцыі, то бок да таго, як яйцаклетка выйшла на ахоту за сперматазоідам. Вось. Ну вось, мне здаецца, гэта важна разумець, што вось гэта небачная з'ява, авуляцыя, якую нават жанчыны з цяжкасцю могуць вылечыць, асабліва калі нерэгулярны цыкл. Нічога, здаецца, не адбываецца ў гэты дзень Х, але гэты дзень Х дзеліць твой там месяц плюс-мінус на вось два такіх вельмі адрозных перыяда. Там нават, як жанчыны трэніруюцца, мусіць адпавядаць цыклу. Калі твой арганізм кажа, што блин, я стомлены, я просто зараз працую, каб просто перажыць вось гэты, падрыхтавацца да вось падладзіцца пад гэтыя рэзкія змены гарманальныя. А ты такі вырашыў, што ну не, я паслухала, мне трэба галаданне інтэрвальнае сёння зрабіць. І арганізм такі, ну не, так не працуе. Будуць нейкія праблемы, калі ты не будзеш слухаць арганізм. Таму вось нават трэніроўкі, там нейкія змены ў харчаванні лепш рабіць з разуменнем, калі ў цябе тая авуляцыя і які ў цябе цяперашні ўзровень гармонаў. Гэта рабіць магчыма, зараз ужо ёсць, дарэчы, метады. Я сама вось сачыла свае ўзроўні гармонаў такім дэвайсам Міра. Там літаральна ты акунаеш гэтую паперку і потым гэту паперку засоўваеш у дэвайс табе гэта ўсё кажа, гармоны, там 4 ўсіх гэтых гармона. Можна выбраць 2. У тэлефон аўтаматычна закідвае, і ты можаш сам прасачыць вось гэтыя ўсе крывыя, як яны мяняюцца. І ты нават ты будзеш дакладна ведаць, што всё, у мяне зараз будзе пік эстрагена, па-любому будзе авуляцыя. Ты можаш, таму што не зусім адчуваць, што мяняецца настрой, там паляпшаецца там памяць і сацыяльныя скілы. Ну гэта ўсё цяжка адсачыць. Перыяд менструацыі вельмі цяжка адсачыць, калі ён нерэгулярны. Сёння ён там мусіў здарыцца на 14-й дзень, а насамрэч здарыўся там на 20-й дзень. Цяжка гэта падлічыць, але вось з дапамогай вось гэтых сучасных тэхналогій ўсё ж такі можна гэта зрабіць. Звычайна гэта робіцца, калі ўжо ёсць там спробы, сур'ёзныя спробы там зацяжарыць, ці калі нейкая праблема ёсць, таму што гэта ўсё яшчэ такі дарагаваты, там $100-200 за месяц аддаваць просто на тое, каб памераць вось гэтыя кожны дзень гэтыя гармоны, ну даволі дорага. Але магчыма. Вось мне так стала крыўдна, вось хоча нейкі мужчына там, зараз не прэтэнзія да мужчын, да прыроды, напэўна, ці да Бога, хто ў каго верыць. Вось хоча мужчына бегаць. І ён бегае аднолькава і ў
першы дзень месяца, і ў 30 і ў 14. Ну то бок яму няма розніцы, там ці хоча ён пайсці ў мацоўню, ён там все. А жанчын вось настолькі залежыць. У мяне, я заўсёды ведаю, калі ў мяне пачатак месячных, канец, авуляцыя, таму што маё цела заўсёды вельмі адказвае. Да, у першыя вось там 14, я не ведаю колькі, 10 дзён я буду суперпрадуктыўная, потым я там адчуваю уже, што мяне авуляцыя, і адразу пасля авуляцыі ўсё, мне як быццам высмакталі энергію, я хочу спаць, я шмат ем, і я не магу гэта кантраляваць. І ўсё, і мне так крыўдна, там першыя 10 дзён я бегаю па 10 кіламетраў, і нібыта там губляю вагу, у апошнія 10 дзён перад месячнымі я наедаю тую вагу, і я просто нічога не раблю, таму што, ну, мне тупа няма сіл. Мне зараз, калі я там распавядала, што на пачатку, калі мне пачаліся месячны, мне моцна балеў жывот, у мяне было там моцна лілася ўсё, то зараз мне баліць галава, ўсё, я хочу просто ляжаць у ложку з гэтай галавой, і я думаю, боже, каб я там на нейкай інтэнсіўнай працы працавала, як гэта перажываюць жанчыны, якім трэба канцэнтравацца, якія не могуць сабе дазволіць там губляць энергію, там ці трэба вось думаць шмат. І гэта просто над імі ржуць, а у цябе ПМС. Ну гэта ж настолькі сур'ёзна, і трэба неяк з гэтым змагацца, дапамагаць жанчынам, падладжвацца нават пад іх. Хай гэта будзе нейкія нязручнасці, але ну гэта жыццё жанчын 50% на гэтай зямлі. Я бы сказала, што гэта не нязручнасць, гэта не нязручнасці, якія як фундаментальныя нязручнасці. Гэта нязручнасці, яны створаны праз тое, што лад жыцця зусім не прымае ва ўвагу асаблівасці фізіялагічнай жанчыны. То бок няма праблемы быць працадаўцу, напрыклад, больш гнуткім і дазволіць жанчыне працаваць там, напрыклад, 10 гадзін, ці вось у пэўныя дні, як калі яна вырашае, што яна здольная працаваць. І нават не 10 гадзін, а, напрыклад, нейкі сур'ёзны задачу там падрыхтаваць вось у пэўныя дні. Таму што вельмі часта колькасць гадзін не адпавядае рэзультату. Некаторыя людзі могуць задачу за гадзіну зрабіць, а некаторыя будуць 2 тыдні сидзець і не вырашыць яе. То бок жанчыне можна проста паставіць задачу нейкую складаную, і жанчына сама вырашыць, калі яна яе зробіць. Замест таго, каб сказаць, што ну прабачце, у нас вось ёсць расклад з 8 і да 5, вы вот толькі тады працуеце, і вось у нас тая важная сустрэча, яна толькі вось у гэты дзень, і ты разумееш, што вось канкрэтна ў гэты дзень у мяне не будзе фізічна здольнасцяў гэта зрабіць. Але калі вы мне далі гэта вось у гэты дзень, я бы была лепшая з усёй каманды, хто мог бы гэта прадставіць. І кіраўнік, калі б ён ведаў гэта, ён бы зразумеў, што для каманды, для нас усіх лепей, каб гэты праект быў прадстаўлены ідэальным магчымым спосабам. Ідэальны магчымы спосаб гэта вось гэтая жанчына вось у гэтыя вось дні. І ўсім было б лепш ад гэта. Але праз неразуменне вось гэтых працэсаў ўсё ідзе сваім чаргом. Як быццам бы няма розніцы ў днях. Вось што мужчына бегае ў гэты дзень, што ў гэты, розніцы асабліва няма. А пад цыкл ніхто не падладжваецца, а проста зноў жа пад дыванок. Гэта проста ты нейкая слабая, давай паднацісні. Вось гэта культура, што ты аб'елася, што ты не бяжыш, слабачка. Гэта такую шкоду само па сабе несе здароўю. Пра гэта як бы аддзельная асобная гісторыя, што я сама падчас універсітэта бегала, і ў мяне быў вось знаёмы, які вось сказаў: давай. І я давала, і я вось бегла. І разрыў меніска ў мяне быў. Таму што я бегала, калі нельга было бегчы, трэба было слухаць сябе. Вось, таму менш слухаць грамадства, больш слухаць сябе і спрабаваць у гэтых даследаваннях нешматлікіх знайсці зерне рацыі нейкай. Вось. Да рэчы, яшчэ цікава там было пра бег, што як это назвалі bear run, што раней там у нашыя продкі, калі они атрымоўвалі стрэс, ну то значыць яны пабачылі мядзведзя і трэба было бегчы. То зараз вельмі натуральна, калі мы ў нейкім стрэсавай сітуацыі, трэба схадзіць пабегаць, тады арганізму як бы гэта будзе панізіць стрэс. Ну так. Это мне вспомнился мем там у Полины Пакрысе у Инстаграме. Твоя бабуля, калі пабачыла, што ты бяжыш не ад медведя, а таму што трэба падтрымліваць здароўе. Унучка, ты што? Да вы што?
Я таксама ім дзялілася ў сваіх сторыс. Гэта было ў тэму і вельмі смешна. Я адразу успомніла пра гэты Bear Run з выпуску. Наступная тэма, якая яны абмяркоўвалі, гэта, канешне, была кантрацэпцыя таксама. І шмат чаго прыдумана для жанчын, і таксама шмат з таго, што прыдумана, яно не ўсім падыходзіць, яно не вельмі карысна для здароўя гуляцца з гэтымі гармонамі. Таксама шмат, я і раней гэта чула на вось гэтых там, ці гэта таблеткі, ці нейкія гэты там кальцо, што ты ўстаўляеш у вагіну, яно ўплывае на настрой жанчыны, на прадуктыўнасць і гэтак далей. І зноў крыўдна, што з усе цяжарнасці і зноў кантрацэпцыя ляжыць, як бы гэта адказнасць жанчыны ў нашым грамадстве Ой, заўсёды. не кажы. Я сама слухала гэты падкаст, вось, і ў мяне ледзь не слёзы ліліся, вось шчыра скажу. Вось праз тое, што ты як бы жанчына ўсё на сябе бярэ. Вось усё, што тычыцца вось гэтых дзяцей і нават абарону ад дзяцей таксама на жанчыне ляжыць. Нягледзячы на тое, што кошт вось гэтай абароны ад дзяцей уплывае на твой арганізм, на тое, як ты будзеш сябе адчуваць, на тое нават як ты вынасіш таго дзіцёнка. Ну чаму? Ну гэта ж зноў жа, калі грамадства хоча, каб дзеці былі здаровыя ў гэтым грамадстве і жанчыны былі прадуктыўныя, трэба памяняць неяк вось гэтую абарону ад цяжарнасці і перанесці з плячэй жанчын, не сапсаваць іх здароўе. Таму што вось мы казалі шмат пра гармоны. І вось гледзячы на гэта, на вось гэтай перамены гармонаў, як арганізм рыхтуецца, нехта, хто гэта ведае, ён вырашыў, што калі ты не хочаш зацяжарыць, а давайте мы панізім вось гэты гармон эстраген. Давай мы панізім вось гэтыя ўсе працэсы. Мы зразумелі, як гэта працуем, і мы цалкам перамяняем. Гэта вось наколькі чалавек мусіць быць самаўпэўнены і думаць, што я вось гэта магу, і гэта ўсё на ўсё вось гэтае, што арганізм прыдумаў, можна напляваць, проста дзеля мэты, каб не было цяжарнасці. А потым у нейкі момант ўсё, я ўжо хачу цяжарнасць, давайце вяртаць гармоны і пры гэтым думаць, што ўсё табе сойдзе з рук. Ну як бы так не працуе. Вось у арганізме ўсё яно сшчэплена, ўсё звязана. Ты, як вось я расказвала, вось толькі там 200 пікаграм эстрагена выдзяляецца з фалікула, мозг такі пасылаем ЛГ, каб гэты фалікул раскрываўся. То есть гэта такія маленькія колькасці, такая далікатная сістэма, і чалавек такі пум сваімі вось гэтымі тлустымі пальцамі кажа: "А я не хачу, каб яна выходзіла. Давайце-ка зробім кантрацэпцыю гарманальную". А тое, што гэта ўплывае на то, як будуюцца косткі. Вось у раннія перыяды гэта як бы не важна, гэта мы не даследавалі. Мы проста закрылі слюшчавыя вочкі і сказалі, што рэпрадукцыйная сістэма, ўсе гэтыя гармоны гэта чыста для нараджэння дзіцёнка. Мы проста праігнаравалі вось як дурні нейкія, што гэта ўплывае на ўсё здароўе, як будуецца арганізм у гэтыя раннія годы. Таму вось кантрацэпцыя гэта агулам я зараз гляджу на гэта. Ну, калі нехта хоча, гэта, канешне, важна рабіць вось гэту гарманальную кантрацэпцыю. Таму што кошт таго, што ты зацяжарыш у раннія годы, сацыяльна, эканамічна падкосіць усё жыццё. Як бы я разумею, што першыя там 23 гады жанчына мусіць не проста займацца адукацыяй сваёй, любым коштам трэба пазбегнуць цяжарнасці. Таму што калі ты вось трапіш у гэты вось шлях, ну з яго цяжка даволі выйсці шчаслівай, незалежнай, самастойнай і ўвогуле кантраляваць сваё жыццё. Ці проста там нават знайсці чалавека, які не будзе злоўжываць сваёй уладай у сям'і, скажем так. Карацей, вось гэта важна, сацыяльна важна не зацяжарыць. Я разумею вось гэту ідэю кантрацэпцыі любым коштам. Але ў той жа самы час жанчынам не даюць дастаткова інфармацыі, чаго рэальна каштуе вось гэта кантрацэпцыя. Што калі ты там з 18 до 23 падаўляеш гармоны,
тады не здзіўляйся, што там калі табе будзе 40+, і ў цябе пачнецца шчыльнасць костак памяншацца на некалькі адсоткаў кожны год, што ой, а ў 53 я зламала сцягно, і я больш не магу хадзіць. Я больш не магу самастойна рухацца, мне патрэбна догляд як за інвалідам. І ты такі ўсё, у цябе пасля з таго, як ты зламаў гэта сцягно, ты фактычна непаўнавартасны самастойны чалавек. І гэта ўсё пачалося тады, у 18-23 гады, калі ты не дала магчымасці свайму арганізму набудаваць максімум гэтай шчыльнасці. І натуральна, калі шчыльнасць пачала тая не максімальна паніжацца, ты зламала сцягно. Вось проста кожны дзень у майго мужа вось гэта кейсы, што жанчына вось 50+ ламае сцягно. Всё, канец. Канец гісторыі, канец фільма, насамрэч. Чаму гэта здараецца? Таму што гармоны вельмі ўплываюць на вось гэтае ўсё. Жанчынам вельмі часта прыходзяць за гарманальнай тэрапіяй для стану скуры. Потому што калі ў цябе там пасля менапаўзы гармоны мяняюцца, эстраген робіцца нізкі, у цябе шчыльнасць скуры паніжаецца. Просто ў адзін момант. Машся, не машся крэмам, всё, вся гэтая структура цяглічная, яна неэластычная, яна не пацягнутая. І я вось гэта слухаю, ну, як бы, і думаю, это ўсё, што вас клапоціць? У вас як бы тарнада праходзіць па арганізму, а вы такія: «Штосьці мне трэба вокны памыць». Ведаеце, штосьці праз вокны не бачна. І вось гэта вось жанчына ўспрымае, жаночае здароўе, яно часта ўспрымаецца праз прызму дзетанараджэння і прыгажосці. І гэта настолькі ў мяне злуе, не перадаць. Але вяртаемся да кантрацэпцыі. Я думаю, што вось, Воля, як бы гэта смешна не гучала, але тое, што ты сказала спачатку, лепшая кантрацэпцыя – гэта адсутнасць секса, гэта насамрэч праўда. Я не ведаю, я нават падумала, што трэба нейкія жалезныя маяткі. Всё, 5 дзён нічога. Я не хочу менять свой гармональны фон. Я не хочу вось гэтую там ёсць жа медныя, вось гэта медныя Т-абразныя як бы устаўкі у похву, як іх сказаць, похва, влагалішча. І што яно робіць? Яно стварае захапленне. І фактычна вось гэтая падушачка, якая натуральна магчыма была бы створана для яйцаклеткі, яна не ствараецца, там всё захоплена, там вось гэты мукус, ён мяняе сваю шчыльнасць, ён мусіць быць такі больш як вадкі, а ён праз захапленне, праз вось гэтую вось медную спіраль робіцца больш такі густы, і нічога туды не праходзіць. Сперматазоід з яйцаклеткай не сустракаюцца. Ну, карацей, вось гэтыя нават медныя неграманальныя спіралі, яны ствараюць праблему. Наўмысна мы лічым, што гэта нармалёвая кошт. Пры гэтым, калі б тыя б самыя гармоны ці захаплення доктар бы знайшоў без мэтанакіраванай кантрацэпцыі, ён бы сказаў: у вас праблема, у вас захворванне. Але калі ты гэта сам сваімі рукамі ствараеш, гэта, ну, апраўдана, гэта проста кантрацэпцыя. Але гэта ўсё яшчэ кепска. Вось, таму, як бы, каб нічога зусім не шкодзіць сабе, гэта вось стрымлівацца, прычым стрымлівацца даволі доўгі перыяд. Я разумею, што гэта вельмі складана, калі, ну, вельмі часта немагчыма, таму што вось авуляцыя, ты там 5 дзён да авуляцыі, таксама лепей не займацца сексам, таму што, ну, сперматазоіды могуць захоўваць сваё жыццё там ну, як бы некалькі дзён. І я разумею, што з улікам таго, што ты нават не ведаеш, калі дакладна авуляцыя, што цыкл нестабільны, ты такі думаеш: блін, калі гэта 5 дзён, а што калі вось у гэты дзень ужо захаваецца той сперматазоід. Карацей, гэта фактычна ледзь не паўмесяцы трэба забараніць любыя сексуальныя стасункі дзеля таго, каб проста абараніць сваё сацыяльнае, эканамічнае жыццё і захаваць фізічнае здароўе. Я не ведаю. Яшчэ ёсць мужчынская кантрацэпцыя. Мне здаецца, што гэта нашмат
нашмат карысней абмеркаваць было б. Таму што можна хаця б вось гэтую частку кантрацэпцыі на мужчын перакласць. Вось давайце хоць гэту частку рэпрадукцыі будзе ў грамадстве на мужчынах. Прычым уже зараз я ведаю гэтая кантрацэпцыя мужчынская, яна, ну, як гэта, можна вяртаць назад, як бы вось гэтая кантрацэпцыя. Ну, як бы і хочаш не будзе там пэўны гэтай здольнасці сперматазоідаў аплодатвараць яйцаклетку, хочаш будзе, ну то бок гэта туды назад нейкай мужской кантрацэпцыі таксама можна. Але гэта ж такія, ну, яшчэ як бы навінкі. Не ну, я бачу толькі ў навінах там у інстаграме толькі пачынаюцца нейкія размовы, што о, ўжо такое ёсць. Дык давай-ка ты, даражэнькі, будзеш вось гэта ўсё рабіць, а не зноў на жанчыну. Ты ведаеш яшчэ, вось ты казала там пра тое, што вельмі важна у падлеткавы перыяд нават, ці там малады зусім перыяд абараняцца. Таксама вось гэта недастатак секс-адукацыі. Я ведаю шмат гісторый дзяўчын, якія зацяжарылі, таму што яны пабаяліся спытацца пра прэзерватыў, пабаяліся спытацца там, ну, асабліва калі нейкія першыя разы яны займаюцца сексам, а што гэта, ну, ты там не рабі там штосьці. І яны проста прамаўчалі, таму што гэта нейкая тэма стыгматызаваная, і вось так яны зацяжарылі. Таму, ну, трэба пра гэта размаўляць і размаўляць менавіта таксама з мужчынамі, каб яны пра гэта ведалі. Вельмі шмат дарослых мужчын. Мы не пра падлеткаў зараз кажам. Яны не разумеюць, яны пакідаюць гэта, ну, гэта адказнасць жанчыны, не маі типа праблемы. Сумна. А яшчэ пра што яны там казалі, я вось зараз не успомню, калі ў іх Стівен спытаўся, якая лепшая кантрацэпцыя, яны казалі пра нейкі прэпарат, які там, ну, яны адразу пражартавалі пра вазектамію, а потым сказалі, што ў Брытаніі, падаецца, знайшлі нейкі прэпарат, які зараз у ЗША недаступны. Ты зразумела, пра што яны казалі? Ну так, гэта ўсё яшчэ гарманальныя налепкі. То бок гармоны можна мяняць і праз скуру, і праз кальцо унутранае. Проста там можна вось так вось у лоб гэты эстраген дадаваць. Вось гэты прэпарат, ён проста фактычна больш блізка набліжаны да натуральнага вось гэтага эстрагена. Таму што насамрэч там же не проста эстраген, это не нейкая адна малекула. Там ёсць шмат тыпаў. І вось яны сказалі, што адзін там тып гэтага эстрагена, ён там з плацэнты выдзяляецца, іншы там з нейкіх там клетак тлустых, нейкія іншыя сінтэзавалі ў лабараторыі. Ну, карацей, гэта проста прэпарат, які ўсё так жа працуе, але з 4 тыпаў вось таго самага гармона. Проста трошачкі больш набліжана да натуральнага. Вельмі часта вось калі прымаюць нейкія прэпараты гарманальныя, гэта такі, зноў жа, вельмі грубы падыход, калі вось, ну, агулам гэта вось гэты гармон асноўны. Там у цябе некалькі тыпаў ёсць, а ты выбіраеш, ну, вось за гэты больш за ўсё распаўсюджаны, яго і будзем даваць. Усё яно спрацуе, але гэта, ну, не зусім так, як у натуральным цыкле адбываецца. Таму як бы гэта ўсё тая ж самая кантрацэпцыя, проста з меншымі пабочнымі эфектамі, таму што гэта больш набліжана да натуральнага профілю, да натуральнага размеркавання вось гармонаў па тыпу. Вось. А так агулам гэта ўсё як бы тое самае. Я ніколі, дарэчы, не прымала вось кантрацэпцыю гарманальную, таму што, ну, і я вельмі хвалявалася за здароўе, і я такая, ну не, я лепш аеду жалезныя майткі і скажу не, чым я буду ахвяраваць сабой. Але гэта такі ненадзейны план, і заўсёды як бы можа нешта здарыцца. Кошт вось пабаяцца сказаць адно слова. Мне здаецца, жанчыны не да канца, асабліва вось маладыя, разумеюць, што вось ты зараз вось яно таго не варта пабаяцца сказаць. Ты губляеш настолькі шмат у жыцці, калі ты пабаішся сказаць вось гэтаму чалавеку нешта зараз. Што яно таго проста не варта. Трэба сабраць усю волю ў кулак, як быццам бы там вось адна жанчына вельмі класна сказала: вы за сваё здароўе мусіце змагацца, як бы вы змагаліся за свайго дзіцёнка.
Вось калі б вам нехта сказаў, што ну ведаеце, ну нешта не, ты не прымаеш ад доктара нейкія недакладныя тлумачэнні, ты не прымеш там ад доктара, што гэта проста дзіцёнак плача, ты будзеш за яго змагацца і разбірацца ў прычынах да апошняга. І вось так же сама трэба за свайго гэтага унутранага дзіцёнка змагацца, што не, я пайду да іншага доктара, я скажу сваё слова гэтаму мужчыне, таму што ад гэтага залежыць маё ўнутранае дзіця і я і ўсё маё нутро, і ўсё маё здароўе цягам усяго жыцця. Так, ну слухай, так, месячны абмеркавалі, кантрацэпту і цяжарнасць абмеркавалі. Яшчэ цікавая тэма, якая ну мне не актуальна, але мне было вельмі цікава некаторыя рэчы паслухаць. Гэта эка. Гэта як яно ну я думаю, усе ведаюць эка экстракарпаральнае апладненне. Гэта значыцца апладненне ў прабірцы. І зараз таксама вельмі шмат стыгматызацыі наконт гэтага і вельмі дзіўна мне вось спадабалася іх параўнанне калі кажуць мы там знайшлі у навуцы там я не ведаю лекі напрыклад ад дыябета скажуць і ўсе такія вау ну круто навізна ці там новы хірургічны метад вау круто а як толькі ты кажаш што мы знайшлі каб жанчынам ну увогуле пары зацяжарыць вось новы метад адразу нейкі супраціў о не гэта не тут натуральна гэта дрэнна ну тыпу яны кажуць трэба з гэтым змагацца гэта шанец насамрэч шмат такіх сямей завесці дзіцёнка ці нават той факт мне таксама вось з того што здзівіла пра замарозка яек што там у пэўным узросце калі ты реально вось зараз лічыш што зараз я будую кар'еру зараз я не магу сабе там дазволіць дзяцей але хаця дзіўна гэта дорага я думаю што маладыя не ўсе могуць сабе дазволіць замарозіць свае яйкі калі сказаць сколько 10 000 даляраў я такая ого это вы пра іх каго алігархаў размаўляеце зараз ну карацей ёсць такі варыянт што жанчынам пакуль яны маладыя і пакуль у іх шмат гэтых яйцаклетак трэба яйцаклеткі замарозіць каб потым уже ў 40 гадоў калі ў цябе іх мала калі яны ўжо не такія здаровыя вось імі скарыстацца падчас гэтага эка каб вы разумелі напрыклад у Амерыцы сітуацыя усе рэспубліканцы змагаюцца з эка гэта ж не божанька так вам сказаў там это ж не натуральна таму плануюць там шмат якіх там уже законапраектаў каб забараніць людзям рабіць эка ну нейкая дзіч і вось гэтыя жанчыны намагаліся сказаць што гэта не дзіч гэта вельмі нармалёва гэта прагрэс гэта супер што так ёсць асабліва я так разумею ну развілася у апошнія 10 гадоў яны сказалі што яшчэ там раней там штосьці ну гэта шанец людзям нарадзіць здаровае дзіця. Гэта шанец жанчынам кантраляваць сваё жыццё. Таму што вось як вось проста біялогія стварыла жанчыну, жанчыне дастаткова вось аднаго вось гэтага сперматазоіда, каб памяняць цалкам жыццё. І далей у цябе цяжарнасць, калі ты шмат чым абмежавана, потым ты корміш дзіцёнка, на працы не можаш нармалёва працаваць, таму што ёсць біялагічная адказнасць. І гэта ўсё як бы цалкам мяняе жыццё праз вось гэтую адну гэту секунду хвіліну. Калі мужчына ў той же самы час нічога не губляе таго, што ён згубіў сперматазоід. Это ў жанчыны цэлая вось гэта хваля пачынаецца зменаў. А ў мужчыны як бы нічога не змянілася ад таго, што натуральнае там аплодатварэнне здарылася. Таму гэта пра кантроль вось жанчыны над сваім жыццём. Але вось наконт замарозкі яйцаклетак у мяне такое меркаванне. Гэта вельмі часта я чую замарозка гэта ідзе ў нейкае русло гутаркі быццам бы гэта такая беспройгрышная сітуацыя, калі ты проста замарозіў і потым размарозіў і ўсё чыкі-пукі. Гэта мусіць успрымацца таксама з поўнай інфармаванасцю аб працэсе. Гэта не так проста гэта не так проста забраць гэтыя яйцаклеткі, гэта не так проста размарозіць і зрабіць цяжарнасць у 40 гадоў. Таму вось калі я пра сябе думаю, мне так склалася, што я гэта свайго роду планавала. Я не хацела раней за аспірантуру мець дзяцей, але я не хацела пазней за 30. Таму што мы, канешне, людзі шмат чаго вынаходзім, прыдумляем, тэхналогіі ідуць наперад.
Але гэта ўсё яшчэ новае, і гэта ўсё яшчэ даволі прымітыўныя тэхналогіі ў параўнанні з тэхналогіямі, якія адбываюцца ў арганізме. І таму сказаць, што ты проста такі замарозіў, таму што табе там зручна, ну, гэта не настолькі добра для арганізма, як зручна для цябе. І калі ты ставіш сваю зручнасць вышэй за, а, за падладку пад уласны арганізм, мне здаецца, могуць быць і флэшбэкі, нейкія праблемы. І таму што, ну, аб'ектыўна, гэта цяжарнасць гэта не толькі пра пачатак апладатварэння, гэта і пра здольнасць вынасіць. З цягам вось узроста пагаршаецца якасць яйцеклетак, і так гэта ўплывае на фінальны результат, на там дзіцёнка. І лепей замарозіць, напрыклад, раннія яйцеклеткі, калі там табе 20, так, каб яны былі з меншымі пашкоджаннямі генетычнымі, мітахондрый. Але ў той жа самы час, калі ты вось гэтую больш здаровую яйцеклетку перанесеш у свой арганізм назад, калі табе зручна, але твой арганізм знасіўся праз тую самую працу ўжо, ну, ты не можаш чакаць таго самага рэзультата. Табе будзе складаней вынасіць, твой арганізм зносіцца нашмат мацней падчас цяжарнасці. Цяжарнасць гэта вельмі стрэсовы перыяд для жанчыны. Там вось эпігенетычны ўзрост мералі, на 8 гадоў павышаецца падчас цяжарнасці, вось калі мераць там усё. І атрымліваецца, што жанчына як бы думае, што гэта вельмі крута, зручна, але б я ўсё роўна 100 разоў падумала, наколькі гэта сапраўды зручна з улікам таго, што гэта будзе удар па твайму арганізму. Наколькі ты рэальна шмат можаш там зарабіць грошай у сваіх там, груба кажучы, 25-35 гадоў. Наколькі гэта сур'ёзна пабудуе тваю кар'еру, каб ты вырашыла заплаціць за гэта сваім здароўем падчас цяжарнасці у 40+ гадоў. Таму што, ну, цяжарнасць гэта вельмі гэта вартая рэч, гэта, канешне, я лічу, што гэта, ну, як бы для кагосьці важна, для кагосьці не важна. Для мяне гэта было важна мець дзіцёнка. Галоўнае, каб было ўсё інфармавана, што ты разумееш, што ёсць кошт у гэтай замарозкі яек. І каб сапраўды ты нешта зрабіла пад час гэтага перыяда, а не проста падумала, што я адкладу гэта. Лепш не адкладаць. Вось ідэальны варыянт, мне здаецца, 25-30, ты да 25 гадоў зрабіла максімум, каб кудысьці там трапіць у адукацыю, кар'еры, а потом ты уже фокусуешься на тым, што у мяне ёсць літаральна пару гадоў, каб здарова вынасіць гэтага дзіцёнка, каб было ні рана, ні позна. І пры гэтым больш-менш захаваць кар'еру. Не тое, каб вырасці, а проста захаваць. Ужо потым ты ўжо будзеш вяртацца да кар'еры, у цябе яшчэ будзе час зрабіць гэту кар'еру. Але ўсё ж такі з цяжарнасцю, мне здаецца, у прыярытэце гэта зрабіць усё магчымае вось у нейкае вузкае вакно магчымасцяў. І тады зацяжарыць гэта не складана, не складана, але знайсці партнёра, які будзе паўнавартасным бацькам, каб ты, а не проста дапамагач, як любіць казаць, я буду табе дапамагаць. Ну, як бы не трэба мне дапамагаць, трэба быць паўнавартасным найпаловай у бацькоўстве. Вось гэта ўсё трэба як бы падрыхтавацца, ледзь не як стратэгічны план, бізнес-план. Таму што інакш ты будзеш плаціць або сваім здароўем, калі цяжарнасць будзе пазнейшая, або калі цяжарнасць будзе ранейшая там за, не ведаю, 26, ты заплоціш сваім сацыяльным жыццём, сваім фінансам, сваім эканамічным становішчам. І таму вось вельмі мала ў жанчын магчымасцяў, каб не заплаціць ні тым, ні другім. Вось, таму замарозка яек, канечне, добрая, яна трошкі пашырае гэта вакенца магчымасцяў, але трэба не забываць, што не варта гэта адкладаць. Трэба ўсё роўна прыярытызаваць вось гэтыя рэпрадукцыйныя справы у даволі вузкі перыяд. Не надта рана, каб не сапсаваць сабе кар'еру зусім, і не надта позна. Мне здаецца, 35 гэта ўжо першая цяжарнасць,
Гэта як бы гэта паўплывае. Мы не можам пальчыкам паказаць, куды гэта паўплывае, але гэта складана. І лепш не адкладваць для нейкай такой ілюзорнай зручнасці. Таму што ну, калі ты там не бачыш, што ты там заробіш мільёны, вось калі вось трапіш на нейкую працу і будзеш там супер-пупер, тады лепш не адкладаць. Ну, ты вельмі класна сказала, што гэта праца абодвух партнераў і што часам там толькі на жанчын як бы перакладаецца, ну ты вось там здароўе, там не куры, не пей, вось гатуйся, а мужчыны як быццам яны проста прыйшлі. А вось цікавы факт, тут таксама казалі, што больш за ўсё там яны калі казалі пра бясплоднасць, ну што там таксама это жанчына вінаватая. А 50 на 50 можа быць мужчыне справа. І, напрыклад, ты мужчыны, якія куряць марыхуану, гэта ўплывае на іх ну, якасць сперматазоіда і плотнасць, то же самае і курэнне, і алкаголь. Ну, чамусьці, калі думаюць пра сам працэс зачацця, толькі вось жанчына павінна быць здаровая. Ну, а мужчына так, прыйшоў, пашоў. Хаця, ну, палова ж ДНК жанчыны, палова мужчыны, і павінны абодва быць здаровыя. То бок, ну, трэба так шмат фактараў, да? У нас вось таксама галоўная мэта там жанчыны ў жыцці гэта выйсці замуж, зацяжарыць, нарадзіць дзяцей. І гэта павінна цыпу быць вось так. Ну, вось ты там пашла штосьці такое. А гэта ж гады планавання насамрэч, калі да гэтага падыходзіць здарова. Я вось там і памятаю сваю маці, якая там ну, любіла там всякія плёткі, а вось гэтая не выйшла замуж. Я не разумею, чаму яна не нарадзіць для сябе. Я такая заўсёды камон, мама, што значыць нарадзіць для сябе? І што яна? У яе няма ні грошай, ні партнера, а вось дзіця ўжо яе вырутае. Да гэта яшчэ дасць плюс 100-500 да дэпрэсіі. Што значыць нарадзіць для сябе? А то бы каго для сябе? Вось такая была мэта ў жыцці. Гэта так дзіўна. Дарэчы, вось з такіх цікавых лайфхакаў пра мужчынскі ўнёсак у аплодатварэнне. Першы цікавы, малавядомы факт. Калі яйкі, чэлюсть мужчынскі трываюцца ў цяпле, у вельмі цёплых абставінах, практычна немагчыма зацяжарыць. І гэта размова пра сауну, пра баню. Калі пра кантрацэпцыю можна даслаць свайго мужчыну ў баню, у сауну у дні авуляцыі, таму што гэта пагаршае якасць сперматазоідаў. Ці, напрыклад, раварысты, яны ж шмат едуць і ўсё ў цепле трымаецца там. Гэта таксама вельмі ўплывае на сперматазоіды. Таму калі мужчына раварыст, вельмі даволі цяжка ад яго можа быць зацяжарыць. Асабліва, калі ён шмат ездзіць туды-сюды, а потым у сауну ідзе. Вось, таму такі крэатыўны варыянт кантрацэпцыі. Я зразумела з гэтай гутаркі пра мужчынскі ўнёсак у аплодатварэнне. Мне яшчэ спадабалася, этот Стівен кажа, а, напрыклад, прасядзець 3,5 гадзіны на падкасці. Так, я думаю, калі ў яго там няма вентылятара на крэсле, гэта таксама ўплывае, дарэчы. А яшчэ другі факт хацела сказаць, што, ну, канешне, ўплывае мужчынская якасць сперматазоідаў, там 50 на 50, вот такія лічбы нейкія былі, але фішка ў тым, што у жанчын вось гэтай яйцаклеткі, вось гэты банк, ён захоўваецца ўсё жыццё, ты як бы нараджаешся з ім, і ён толькі пагаршаецца ў якасці і ў колькасці, вось гэтыя вось, груба кажучы, яйкі, так, з цягам жыцця. То бок усё, што ты робіш, там 3 гады таму курыла марыхуану, гэта ўсё ўплывае на якасць тых яйцаклетак, з якімі ты нарадзілася. А ў мужчыны вось гэта сперматазоіды 3 месяцы, і гэта абсалютна новыя сперматазоіды. То бок, калі ты там мужчына рыхтуецца да цяжарнасці, яму там, ну окей, год трэба ідэальна зрабіць лад жыцця, яго сперматазоіды будуць проста ідэальныя. А ў жанчыны, калі ты проста год пачала рыхтавацца да цяжарнасці, а да гэтага ты рабіла ну, нейкія кепскія рэчы, там нават з дыетамі там занадта гулялася, твае яйцаклеткі ў якасці маглі пагоршыцца. Вось. Тут як бы так 50 на 50, але зноў жа адказнасці на жанчыне вельмі шмат. Як бы кожнае рашэнне яно мусіць быць узважанае. Нічога нельга зрабіць проста так наабум.
вучишься ты, будзеш планаваць вучобу, цяжарнасць мусіш планаваць, кантрацэпцыю, за цыклам сваім следзіць, каб твой цыкл трапіў, калі каб ты там абаранілася ў правільныя дні. А ў мужчыны ўсё значна проста прасцей вось гэта а, адбываецца, і рашэнні могуць быць не такія ўзважаныя як бы, і ўсё сойдзе з рук. Яшчэ з сумнага вось у тэму яны плаўна перайшлі пра ад гэтай цяжарнасці да таго, што там кожнай з іх быў нейкі выкідыш, я не ведаю, як это па-беларуску, карацей, не нарадзілася дзіця, і яны кажуць: "І я на наступны дзень пайшла на працу, і я на наступны дзень пайшла на вучобу". І такіх гісторый столькі шмат, настолькі гэта таксама жанчынам як бы, па-першае, сорамна казаць, яны як бы гэта ўсё гора ў сабе цягнуць. І я таксама бачыла відэа ў інстаграме Reels, як я не памятаю, хто гэта была, нейкая спявачка, якая казала: "Мы ў туры, і мне здараецца выкідыш, і стаяць 3 мужыка маіх менеджера і не ведаюць, што са мной рабіць. Яны мне проста купілі пракладак і адправілі на канцэрт спяваць". І гэта сітуацыя вельмі частая, калі жанчына тыпу: нічого страшного, пайду". Адна кажа: "Я ў той самы дзень хацела ўжо выходзіць на працу". І гэта так страшна, мне мурашы былі на гэтым моманце. Ну так, дык яно асабліва вось у Амерыкі тое самае і з нараджэннем дзіцёнка адбываецца. Такога перахода гарманальнага, як падчас нараджэння дзіцёнка, няма у мужчын увогуле за ўсё жыццё, у іх больш-менш стабільна, а ў жанчын падчас вось нараджэння дзіцёнка настолькі рэзкі пераход, якога не будзе ніколі ў жыцці. Мяне, дарэчы, з кожнай цяжарнасцю, я калі у секунду, калі нараджаецца дзіцёнак, мяне як токам шыбанула. Мне было вельмі холадна, што я вот так вот трухалася. Я не магла кантраляваць, але я ведала, што мяне пачало трухаць, мне далі дзіцёнка, і меня вот так калбасіць літаральна ад холаду, і гэта таму, што гармоны проста вось з максімума піка падаюць у прорву. І Тое і самае, тое Яна, тое самае. І я не разумела, чаму. Я думала, што гэта спачатку я думала, што гэта ад аперацыі, ад перападаў ціску, а гэта ад гармонаў. Мне тое самае было. так. То бок настолькі цела, просто всё цела, не просто там нешта ўнізе, всё цела, як на электрычным стуле, калбасіць. І гэта ж нават, калі дзіцёнак нараджаецца там мёртва народжаным, або калі там, шмат ёсць, сцэнароў, як бы што адбываецца. Але пры гэтым усім лічыцца, што ты нарадзіла, і ў цябе дэкрэтны адпачынак там на федэральным узроўні няма, ты як бы можаш ісці на працу. Табе толькі што зрабілі паласную там аперацыю, всё цела ў тебя трухаецца, ты истекаешь кроўю, а ў цябе там або 0, або пару тыдняў. Это практычна гучыць як вось цябе вось калі б мужчыну там пераязджалі машынай, а яму казалі: "Ну ўсё, ты ўжо хадзіць можаш, ты быццам бы функцыянуеш, ідзі на працу, няма ў цябе ніякага адпачынка, можаш выхадзіць на сцэну, можаш выхадзіць у куды там табе трэба выхадзіць". Гэта такое бесчалавечнае, такое, не ведаю, наплевательскае стаўленне да асаблівасцяў вось арганізма, якое зноў жа шкодна ўсім. Шкодна ўсім проста праз тое, што ўвогуле не ўлічваецца. Вельмі часта мы кажам пра правы жанчын, быццам бы вось роўныя. Не, правы жанчын гэта не пра роўныя правы, а пра адаптацыю, праз тое, каб вось усё, што адбываецца ў грамадстве, хоць неяк улічвала, што жанчыны таксама часткі гэтай сістэмы. І калі мы ўсе жывем у капіталістычным свеце, дзе грошы вызначаюць шмат чаго, у тым, як ты будзеш жыць, хацелася б, каб у гэтым усім трошкі улічвалі асаблівасці біялагічныя жаночыя, а не казалі, што хочаш, ідзі на працу, вось заўтра ідзі, мы табе даем магчымасць. Не, гэта не тое, што хацелася б. Хацелася б, каб грамадства, калі яно клапоціцца пра здаровае патомства, яно клапацілася праз тых жанчын, якія гэта патомства ўсё ж такі будуць выношваць і даглядаць.
Ну і апошняе, пра што праходзіць жанчына ў сваіх змаганнях з цыклам, з гармонамі, гэта менапаўза. Насамрэч гэта тэма, якая мяне пачала нядаўна вельмі цікавіць, але я яшчэ ў яе не зануралася. Яшчэ думаю, ну мне яшчэ гадоў 10 наперадзе, але я паслухала і падумала, трэба ўжо зараз пра гэта думаць. Калі ўжо там і аказваецца не толькі менапаўза важна, а менавіта і прэменапаўза, калі як бы у жанчыны яшчэ і нібыта і цыкл ёсць, і рэгулярна, і ўсё, але ўжо там і адбываюцца нейкія змены, якія ўплываюць на яе здароўе. І я так ужо задумалася, мне насамрэч уже карацейшы, раней мне вось заўсёды быў 28 дзён, ну і там і 7 нават дзён у мяне шлі месячныя. Зараз уже там пасля 3-й цяжарнасці мне ўжо ён стаў 25 і 5-4 дні, то бось уже карацейшы. Я думаю, што там пройдуць яшчэ нейкія годы, і ён будзе паступова там карацей рабіцца, і ўжо гэтыя гармоны спадаюць, уже там яйцаклеткі паміраюць, і гэта ўжо неяк уплывае на маё жыццё. І таксама яшчэ стала крыўдна за жанчын, што яны кажуць, агулам жаночае здароўе не даследуецца там ва ўсіх сферах. Але калі параўнаць там цяжарнасць, там яшчэ ты можаш знайсці нейкія там артыкулы ці даследаванні ці штосьці там убіць у гугле, то пра менапаўзу і прэменапаўзу ну вельмі лімітаваная колькасць абмеркаванняў і даследаванняў. І вось як быццам, што ты ўжо ўсё, ты не можаш нарадзіць дзіця, значыць ты ўжо як disposal, уже перапрацаваны матэрыял, на цябе ўжо няма часу і варта чаго там даследаваць. Ну ты нейкая там уже ўсё, што там менапаўза, сядзі там whiny woman і маўчы у анучку. Вось, і гэта так стала крыўдна, і таксама пачалі казаць пра ўсе гэтыя, ну я ўжо на пачатку выпускаў згадвала, што суіцыд сярод гэтых жанчын большы, і яны не разумеюць, як ім змагацца з гэтымі сімптомамі, і што многія саромеюцца таксама там пачаць прымаць гармоны, што ой, гэта штосьці дрэннае, ненатуральнае, хаця насамрэч гэты перыяд можна ўспрыняць як нейкі, я не ведаю, як новы віток у жыцці, як фух, я ўжо не магу займацца там сексам і не клапаціцца пра цяжарнасць, крута. Там многія жанчыны пачынаюць развадзіцца, таму што як та жанчына пажартавала, ну выкінуць смецце з жыцця, што яны ўжо разумеюць, да, вы ўжо ўсе задзяўбалі, я хачу жыць сваё жыццё лепшае, яны там пачынаюць вандраваць ці там нейкімі іншымі партнерамі спаткацца. То бок не трэба ўспрымаць, калі ты разумееш, што такое менапаўза, як аблегчыць сабе сімптомы, як з гэтым працаваць, то это проста можа стаць новым прыступкай для новага яскравага жыцця. Яно не заканчваецца. Жыццё жанчыны не павінна быць вакол мацярынства, там шлюба і цяжарнасці. Калі ты ўжо гэта адпрацавала, ну ўсё, ты тыпу ідзі на пенсію, што гэта можна жыць яшчэ. Так увогуле гэта траціна жыцця. Цэлая траціна жыцця, і гэта як мінімум будзе ў вось гэтай постменапаўзе. І казаць, што ў гэтыя апошнія там траціну жыцця, калі ты маеш максімум досведу разумення, што такое жыццё ўвогуле, і фінансы таксама, ты не можаш проста адмовіцца ад вось гэтага самага сакавітага перыяда і прыняць вось гэтую грамадскую думку, што ты адпрацаваны матэрыял, мы цябе не даследавалі. Трэба змагацца за гэта. І вось мне падабалася, як яны адзначылі, што ўсе тэхналогіі, якія развіваюцца, трэба іх успрымаць як вось гэтую ратавальную палачку, што хоць нешта, давайце хоць нешта вось гэта разбярэмся, як палегчыць, як палепшыць вось сваё жыццё пасля менапаўзы. І сярод таго, што вось цікава было для мяне, што вось гэта падрыхтоўка да перыяда постменапаўзы, калі ўжо няма яйцаклетак, не будзе гэты працэс адбывацца рыхтавання да цяжарнасці кожны месяц. Ты як бы можаш падрыхтавацца да гэтага загадзя. Яны казалі 10 гадоў прыкладна да менапаўзы. Менапаўза адбываецца там 50-55. Гэта калі вось гэтых яйцаклетак, з якімі ты нарадзіўся, ўжо стала так мала, што не стала іх. Вось яны там паказвалі кубачак з шарыкамі, што вось калі іх крытычная маса там ну там на дне засталося, ўсё ўжо цыкл твой пагаршаецца, нерэгулярна робіцца, таму што твой арганізм пачынае там сігналы з таго ж мозгу даваць, што гэй, у нас тут мала яйцаклетак, давайце неяк тут можа рыхтавацца пачасцей, гэты вось весь эндаметрый,
або давайте будзем менш выдаваць на месяц гэтых яйцаклетак, можа, ёй трэба час, каб яны там аплодатварыліся. То бок мозг пачынае такі сканфузіўся, што рабіць, у нас тут мала рэзерва, трэба мяняць стратэгію. І вось таму мяняецца цыкл. І потым прыходзіць натуральны момант, калі гэтых яйцаклетак проста няма. Ўсё, запас, якім ты нарадзіўся, скончыўся. Што б ты не рабіў, тваё цела ўжо і тэхналогіі навуковыя не могуць стварыць эту яйцаклетку. Вось, і пачынаецца вось гэта траціна жыцця, калі твой арганізм больш не ставіць прыярытэтам. Не ўсё круціцца вакол таго, каб зацяжарыць і стварыць новае жыццё. Ты літаральна біялагічна робішся вольным ад гэтага абавязка. Але гэта прыходзіць са сваім коштам таксама, таму што агулам, ну, як бы арганізм даволі такі мэтанакіравана працаваў усё жыццё, каб стварыць як шмат больш патомства і стварыць умовы. Дык вось падчас гэтага перыяда гармоны ўжо, вось гэты эстраген, які выпрацоўваўся, калі рос фалікул, зразумела, ён не будзе выпрацоўвацца, таму што фалікула няма, яйцаклеткі няма і, адпаведна, гармона гэтага эстрагена таксама няма. То бок вельмі хутка, вось я ўжо казала, шчыльнасць костак мяняецца. Ты калі прыйшоў у гэты перыяд не з максімальнай шчыльнасцю костак, ты ўжо адчуваеш моцна з гэтага згублення. Ты прычым у костках ты не адчуваеш гэтага, у цягліцах ты адчуваеш. Вось спартсмены проста ў гэты момант, нават непрафесійныя спартсмены адчуваюць, што ўсё, яны не могуць падцягнуцца так шмат разоў, таму што цягліца гэта таксама ад гармонаў вось гэты максімальны сціск, максімальная хуткасць там у бегуноў залежыць. І яны адчуваюць, што ўсё, я не магу. Неважна, наколькі я добра сплю, аднаўляюся, проста гэта немагчыма. Дык вось жанчына прыходзіць, мусіць у гэты перыяд у сваім максімальна добрым стане. І гэта значыць, што трэба падрыхтавацца. Яны кажуць пра перыменапаўзу 10 гадоў да. І гэта 10 гадоў да, калі ты таксама мусіш зрабіць прыярытэтам, каб твой арганізм быў максімальна падрыхтаваны да стану, калі ўсё пойдзе наперакасяк, і ўсё будзе пагаршацца вельмі хутка. Каб там вось казалі пра падрыхтоўку, у тым ліку і гарманальную, таму што вось калі ў нас там той же самы эстраген, прагестэрон кожны месяц так павышаецца, паніжаецца, павышаецца, паніжаецца, мы ўсё роўна маем перыяды, калі у нас вось высокі ўзровень. А пасля менапаўзы у нас пастаянна няма больш гэтых хваляў, ўсё нізка. Прычым нізка ніжэй нават, чым было падчас вось гэтых вось хваляў туды-сюды. То бок ты мусіш падрыхтавацца так, каб у цябе і нават пасля менапаўзы, чаму гарманальная тэрапія важна? Таму што ты ўсё яшчэ маеш хоць нейкія інструменты, каб хоць трошкі павышэй трымаць гэту базавую лінію эстрагена, хаця ён і натуральна больш выпрацоўваецца. Але гэта дапамагае вось і ў тым, як ты сябе адчуваеш. Гэта адчуванне не проста адчуванні там вось і вось гэтае, як гэта hot flashes завецца. Калі табе потым абліваешся настолькі, што ты проста ноччу ў вадзе прачынаеш, настолькі цябе кідае ў спёку. Ці калі там стомленасць такая немаверная, што ты вось не можаш устаць. Я зараз падчас цяжарнасці такое адчуваю вельмі часта. Я вось лежу, і я разумею, што я не магу падняць. Мой мозг як бы можа пахадзіць па пакою, але падняць руку я не магу. Яна цяжкая. І вось стома можа быць вялікая. Каб вось з гэтага выходзіць, хаця б падчас вось гэтага першага перыяда, калі вось скончыліся яйцаклеткі, можна падрыхтавацца, каб усё ж такі гэтыя гармоны, калі яны хадуном хадзілі ў прэменапаўзе, ўсё ж такі ты адаптаваўся ўжо паступова да гэтага зніжанага гарманальнага фона. То бок, каб не было рэзкага перахода, зноў жа, каб цябе хаця б гэты першы пачатковы перыяд не перавярнулася ўсё жыццё, каб ты там не скончыў літаральна самагубствам праз неведанне, што адбываецца. Каб ты разумеў, што такое адбудзецца, да гэтага можна падрыхтавацца, гэта будзе адбывацца, і гэта мусіш ты перажыць. Таму што потым усё роўна арганізм адаптуецца да гэтага, пасля вось таго, як арганізм асэнсуе, што ну ўсё,
няма яйцаклеткі, не будзем мы больш нараджаць. Ўсё ж такі там ёсць ўжо перыяд, калі так больш-менш усё спакойна і не так вось сімптомы вось гэтай менапаўзы адбіваюцца на ўсім арганізме літаральна. Ведаеш, мне яшчэ такім інсайтам было, ну, як бы я гэта ведала, але вось калі гэта ну, у такім фармаце падалі, у нас заўсёды, што трэба там дзяўчыны ходзяць у мацоўню, ну, каб у іх там дупа была прыгожая, там яшчэ штосьці, каб хтосьці пахудзець. А насамрэч вельмі важна хадзіць у мацоўні дзеля здароўя. Вось гэты момант пра шчыльнасць костак мяне так уразіў. Я адразу успомніла сваю бабулю, там бабуліну сястру, якая якраз такі ўпала і зламала сабе бядро і проста ну там правела гады ляжачай, пра сваю маці, якой толькі 62 гады, і людзі пачынаюць вандраваць, а яна ўжо ўсё, яна не можа ў суседні горад даехаць, бо яе сядзець балюча, у яе вельмі вялікія праблемы з нагамі. І я думаю, і ў нас зараз а ўсё чаму? Ну таму што ў іх не было доступа да гэтай інфармацыі, не было там, я думаю, нават не столькі і грошай, каб заняцца здароўем усім, каб асэнсаванне гэтага ўсяго. І чамусьці таксама заўсёды кажуць: ой, дзяўчынка, ну ты павінна ж быць такая тонкая, стрункая, ну у нашым прынамсі вот гэтым грамадстве, а ходзіш у мацоўню, ты што хочаш быць як мужык, там ці штосьці такое. Вось, ці ходзяць у мацоўню ради дупы вялікай, там я не ведаю ці чаго. А насамрэч вельмі жанчынам, усім, конечно, і мужчынам і жанчынам трэба займацца, а жанчынам вось менавіта нават яны казалі, што таксама забегаючы наперад пра іншы падкаст, не пілатэс, не бег, там табе не набудуе гэтыя цягліцы і косткі, што вельмі важна хадзіць у мацоўню, і гэта вось мне такое перадсэнсаванне ў жыцці, што я думаю, вось якраз, як ты кажаш, мне есть 10 гадоў, каб падрыхтавацца, і я маю шанец, рэальна, я вельмі ў дрэнным стане, я ўпэўнена мае цягліцы і косткі, таму што я ўсё жыццё нічым не займалася, ні спортам, і хаця я, конечно, ніколі ўжо не прывяду максімальна, таму што я ўжо згубіла гэты момант, у якім там ён 20 з чымсьці гадоў ты можаш толькі максімальна прывесці, але прынамсі не быць у горшым сваім стане, і я вельмі не хачу ў 60 гадоў адчуваць, што я не магу перадвігацца. У меня есть таксама прыклады, у нас тут суседзі пенсіянеры, якія абодва ім 60 з чымсьці гадоў, а яны ўжо не могуць пайсці пешку просто по вуліцы, і гэта так страшна, і трэба займацца сваім здароўем, там не пра это все цудоўна, скура, там як ты выглядаеш, вага, але калі заняцца здароўем, будзе потым і скура, будзе і вага, і ўсё гэтак далей. І яны сказалі, што лягчэй не прыбіраць штосьці са свайго жыцця, а дабаўляць. Не трэба зараз все, я іду на дыету, я зараз прыбіраю ўсё там свае дрэнныя звычкі, дабаўляйце добрыя звычкі, і калі вы дабавіце добрыя, то потым натуральна сыдуць і дрэнныя. Вось, таму, сябры, калі вы глядзіце нас, да, таксама задумайцеся, як у ваша жыццё можна дадаць спорт, як можна глядзець за сваімі цягліцамі, косткамі, таму што пра гэта не кажуць, пра гэтыя менапаўзы, пра жыццё, што будзе пасля 50, а гэта вельмі важна рыхтавацца загадзя. Так, вось рыхтавацца загадзя гэта дэвіз мусіць быць жанчыны, Таму што без планавання не будзе нічога. Вось трэба зразумець, што вось ёсць перыяды, як вось ёсць перыяды дзень і ноч, і як ты на гэтым не паўплываеш, але ты можаш падладзіцца пад гэта. Так же сама ты можаш падладзіцца і пад менструальны цыкл, і пад цыклы жыцця, што ёсць перыяд, калі я не магу зацяжарыць, ёсць перыяд, калі вось там не ведаю 15-50, калі актыўная рэпрадукцыйная мусіць быць стратэгія. І потым дакладна будзе жыццё, калі ты будзеш расплачвацца за ўсё, што ты зрабіла да гэтага перыяда. Усяго ёсць кошт, і для ўсяго можна падрыхтавацца. Галоўнае як бы зрабіць тое, што ты можаш максімальна свядома. Не трэба хвалявацца, што о, я там не рабіла тое-сёе. Ты не рабіла, таму што ты не магла, не было ўмоваў. Нават вось ты казала там пра мінулае пакаленне. Я думаю, гэта не зусім пра адсутнасць інфармацыі. Я наадварот лічу, што калі у цябе ёсць бібліятэка, а не тэлефон з рылсамі, ты больш будзеш ведаць, ты больш шырока глядзець на праблему і разумець, як гэта працуе. Таму што вельмі негатыва шмат ад таго, што табе падаецца, што ты ведаеш, але насамрэч ты паглядзеў там відосік на 10 хвілін, а не ўсю карціну зразумеў праз чытанне кніжкі. Раней таксама вельмі шмат было
адукацыйнай літаратуры і немагчыма сказаць, што там у Савецкім Саюзе там не ведалі. Жанчыны не маглі, не мелі адукацыі, не маглі інфармавацца. Маглі, проста, мне здаецца, былі вось гэтыя перашкоды эканамічныя. Людзі, вось як я па свайму асяроддзю гляджу, якія там кніжкі, якая адукацыя, тут трэба выжыць, трэба хлеба прынесці ў дом, трэба дзяцей накарміць, трэба там не аказацца на вуліцы. Ну, то бок пра гэта як бы хвалявацца, шкадаваць пра час, які прайшоў, ну, не варта. Проста, ну, зразумець, што гэта было, прыняць высновы нейкія з таго, што гэта было, і зрабіць усё яшчэ максімум. У любы момант жыцця ты можаш усё яшчэ зрабіць максімум таго, што варта для твайго здароўя. І гэта тое, на што трэба накіроўваць свае думкі, а не капашыцца ў тым, што там было. З таго, што было, трэба толькі ўзяць вось гэтую навуку, што, ну, магла і лепш, але зразумела гэта і зраблю зараз. Усё, на гэтым капашэнне ў мінулым мусіць быць скончана і накіравана ў тое, што яшчэ я, магчыма, не ведаю зараз, што яшчэ падвучыць, што яшчэ зрабіць. Вось. Шмат чаго зрабіць насамрэч можна, і я вельмі так пазітыўна стаўлюся да таго, як хутка і тэхналогіі развіваюцца зараз, што мне здаецца, што нават калі зараз вось пачаць новае жыццё з добрымі там звычкамі, яшчэ шмат чаго можна зрабіць. Я вось бачу гэтых усіх мільянераў, якія проста прачнуліся, як быццам бы пару гадоў таму і даведаліся, што можна лад жыцця памяняць і быць здаравей, і вось яны там транслююць гэта ўсё. Я думаю, блін, дык гэта ж заўсёды можна было так. Як бы з нараджэння ты мог гэта рабіць. Чаму ты там не спаў, чаму ты там свой бізнес так будаваў, што шчытападобка перастала функцыянаваць. Ну, гэта я адгалоскі да Брайана Джонсона. Вось. Ну што, я бачу, што нават калі ты там у 40 плюс пачынаеш, трэба фокусавацца не на тым, што шкадаваць, што там можна было зрабіць раней, а цалкам накіраваць на тое, што ты ўсё яшчэ шмат чаго можаш зрабіць зараз, вельмі шмат. І вось паспрабуй не прасраць гэты момант. Мне толькі маленькая рэмарка пра наяўнасць літаратуры ў савецкія часы. Ну да, гэта ўсё мае рацыю, што эканамічна там, ну, людзям, як мы казалі, ім не дэмакратыі была, не пра нейкіх там правы чалавека, так і не пра здароўе часам думаць. Але, ну, калі мы возьмем ЗША, эканамічна развітая краіна, і ўспамінаем Beauty Soul, седатывы для жанчын. Шмат з тых момантаў, пра якія яны казалі ў падкасце, яны самі сказалі, што не ведалі, калі былі маладымі. Яны жылі ў эканамічна развітых краінах. То бок, шмат такія рэчы, яны толькі даследуюцца і з'яўляюцца толькі нядаўна. Зразумела, што пра здароўе, напэўна, яшчэ ў часы дрэўняй Грэцыі, там старажытнай Грэцыі казалі, што там, ну, штосьці, гэта тэма здароўя, харчавання і гэтак далей. Дарэчы, у Амерыцы яшчэ ў 70-е была рэклама цыгарэты, што гэта класна курыць. Ну, то бок, нейкія рэчы, яны зусім недаўнія трэнды, і мне падаецца, недаўні трэнд не столькі пра здароўе, што да, ты там бегай, ну, та фізкультура ўсё было ў Савецкам Саюзе, а вось пра гэтую сувязь гармонаў, жанчын, менапаўзаў. Я не ўпэўнена, што можа, дзесьці была нейкая кніжка пра менапаўзу, ці наўрад нават у маіх каленкавічах, моя мама нават у маім узросце магла пайсці і знайсці ў нашай бібліятэцы кніжку пра менапаўзу, ці хто гэта штосьці казаў. Ну, то бок, раней былі лімітаваныя рэсурсы, а зараз яны больш даследаванняў, больш пра гэта кажуцца, і больш самі жанчыны адстойваюць свае правы. Я жанчына, я хачу ведаць, як што ты казала, я хачу ведаць, што са мной адбываецца. Вось у гэтым розніца. Воля, мне здаецца, мы пражывем яшчэ там 10-15 гадоў, і мы будзем глядзець на некаторыя рэчы, якія зараз адбываюцца, такімі ж самымі вачыма, што сэнсе вы гэта нам казалі. Вы ж даследаванняў не мелі, таму што мы ўсё яшчэ не маем даследаванняў. І нават тая кніжка пра менапаўзу, вельмі верагодна, што мая дачка яе будзе чытаць і будзе думаць: блін, мам, лепей бы ты не чытала яе. Таму я вось гляджу на вось гэтую дасяжнасць інфармацыі і тады, і зараз, хутчэй, ведаеш, як праз прызму таго, што ты чытаеш, і ты разумееш, што гэта не фінальная кропка навукі, гэта не фінальная праўда, ты проста прапускаеш гэта ўсё
і пачынаеш неяк прапускаеш праз сябе і пачынаеш разумець, як гэта працуе. Вось я вось чытала, напрыклад, яшчэ там некалькі гадоў таму пра інтэрвальнае галаданне. І тады яшчэ не было гутарак пра жаночае здароўе. Вось я бачу апошніх 3 гады, прынамсі у маёй бурбалкі, прачнулася вось гэта пра жаночае здароўе, прачнулася вось гэтае даўгалецце, хаця я гэта чытала яшчэ вось даўным-даўно. І я бачу, што нават калі зараз чытаеш, ты мусіш разумець, што гэта не фінальная кропка, і магчыма, яны памыляюцца, але ты ўсё яшчэ можаш глядзець на гэтыя факты праз прызму, што як гэта магчыма паўплывае на мяне, як гэта я буду адчуваць. Напрыклад, я пачула інтэрвальнае галаданне. Мой муж там, напрыклад, адразу кінуўся ў яго. Ён там зараз 16 гадзін буду галадаць. Я думаю, цудоўна, гатаваць не трэба, так трымаць. А я не супраць. А сама, калі ён мне, напрыклад, кажа: "А чаму гэта ты еш?" Я кажу, што я ем, таму што я хачу. І я ведаю, што гэта не апраўданне, а я ведаю, што я навучылася адчуваць свой арганізм. Я навучылася, што там нейкае, ці то трымценне ў арганізме, ці то вось нейкія адчуванні ў страўніку, у роце. Я ведаю, што мне лепей зараз есці, нават калі гэта 9 гадзін, таму што я нешта не так зрабіла цягам дня, і чамусьці ў гэты момант у мяне не хапае там нутрыентаў ці чагось. Я лепей з'ем гэта не абы што, а нешта карыснае, але я з'ем, а не буду проста слепа трымацца правіла, што нехта сказаў, 16 гадзін трэба галадаць. Я разумею, што гэта добра. Мы занадта зараз шмат ямо ў грамадстве, у нас пастаянна ежа, рэклама. І я разумею, што гэта добра пратрымацца нейкі час прагаладаўшы. І я гэта зраблю. Але калі я буду адчуваць гэта, я буду рабіць гэта як мага часцей, я магу гэта запісваць, што окей, у тым месяцы у меня было 2 інтэрвальных галаданні, у гэтым месяцы 4. То бок я ўсё яшчэ выкарыстоўваю гэтыя веды, але я заплюшчваю вочы на тое, што ў кнізе сказалі, што раз на тыдзень трэба хаця бы 16 гадзін пагаладаць. Я такая: "Дзякуй, я пагляджу на свой цыкл, на свае адчуванні, але агулам дзякуй за што праінфармавалі". То бок я вось пра такую інфармацыю кажу, і вось мне здаецца, гэта было правільна і тады, і цяпер. Тады я чытала нейкія старэнныя кніжкі з жоўтымі лістамі пра спорт, і там дзяўчыны цягалі вось гэта на фотачках чорна-белых гантэлькі. І я думаю, і правільна рабілі, што цягалі. Не трэба там ісці ў адмысловы зал, можна літаральна ўзяць вось гэтых пару гантэлек з нейкай сметніцы прынесці. Я памятаю, ляжалі на сметніцы гэтай гантэлі, прынесці і вось рабіць практыкаванні. І гэта было правільна, нават без кніжкі пра менапаўзу. Проста мы ведаем, што нам трэба моцна цягліцца. Кардыё. Таксама зараз пайшоў нейкі кепскі вайб вакол кардыё, што ўсё, спыняем кардыё, ідзем у мацоўню. Не, нам трэба рухацца. Нам усё яшчэ трэба рухацца. Для тых жа скостак нам трэба скокаць. Проста нам не трэба кідацца ў экстрэмуму, што толькі мацоўня, толькі кардыё. Нам трэба ўспомніць, як увогуле людзі жылі раней, як нам што такое больш-менш натуральна. Нам трэба рухацца цягам дня, хадзіць шмат. Калі ты сидзіш у офісе, магчыма, табе канкрэтна лепей пахадзіць або прабегчыся. А калі ты цэлы дзень бегаеш па таму офісу, як я, напрыклад, часам я проста вось ад аднаго кінца да іншага хожу, лабараторыя. І тады ў такія дні я думаю, мне кардыё сёння не трэба, мне хапіла кардыё. Я там падлогу памыла вечарам, посуд, пабегла з дзецьмі і на працы быў актыўны дзень. Тады кардыё не трэба. Але калі б я сидзела цэлы дзень, і я была б адзінокая, і мне дома был бы толькі тэлевізор дома, я б ведала, што мне трэба кардыё. Мне трэба даць кардыё, таму што агулам гэта добрая ідэя. То бок вось гэтая інфармаванасць, яе заўсёды трэба прапускаць праз сябе. Чытаць як мага больш, але ніколі не забіваць вось на свае ўласныя адчуванні. І навучыцца адрозніваць адчуванні, калі вось я галодная і мне гэта штосьці сапсуе ў маім арганізме, ад адчуванні, што я хачу заесці гэты фільм, таму што хачу так. Не, трэба адрозніваць, дзе вось гэта нейкая дафамінавая цяга, залежнасць, а дзе ўсё ж такі вось арганізму сапраўды патрэбна. Так, хопіць, бо я есці захацела.
Мені вже, до речі, 12, так, час ланчу. Слухай, ми тут сябрам на пачатку такія: "Вось, там 3,5 гадзіны падкаст, паглядзіце нас з Янай скарочаную версію, у нас з Янай яшчэ на 3,5 гадзіны падкаст". Сябры, мы шчыра ўдзячныя ўсім, хто, даглядзеў, да канца. Але гэта была, я думаю, у нас з Янай атрымалася вельмі файная рэфлексія таго, што мы праглядзелі, і на гэтыя тэмы варта размаўляць. Таксама у The Diary of a CEO выйшла другая частка з гэтымі ж самымі жанчынамі, у якой мы размаўлялі пра спорт, пра пахудзенне, пра азэмпік, там і шмат чаго яшчэ вельмі цікавага. Таму калі вам цікава, мы з Янай паглядзім, мы ўжо ў працэсе і вам распавядзем. Таму, калі ласка, напішыце ў каментарах, ці варта рабіць, і увогуле, ці варта такі фармат, калі мы з Янай глядзім нейкі падкаст, вось цікавы амерыканскі ці яшчэ якісьці на ангельскай мове, і вам пераказваем цікавосткі. І ці цікава вам вось пра гэтую тэму здароўя, таксама другую частку. Так, я б сказала, другая частка там пра тое, што ж рабіць, а, з вось гэтымі ўсімі асаблівасцямі жаночымі. Таму што ў першай часткі яны больш размаўлялі, што адбываецца, а не столькі, што рабіць з гэтым. Так што я думаю, больш такое практычна важнае там нават будзе. Дзякуй табе, Яна. Я вельмі Дзякуй, люблю з Воля. табой размаўляць, слухаць цябе, дзяліцца. Дзякуй, сябры. Вы ведаеце, падабаечка, каментар, падпіска. Таксама, калі ёсць магчымасць, можаце падтрымаць нас на Buy Me Coffee. Усіх любім. Усім пакуль-пакуль. Да пабачэння.